Добрый дзень. Мы зноў у Pacific Drive. Які ў нас план? Давайте. Сёння панядзелак, хуценька прабяжымся па планах на тыдзень. Так? Мы сёння будзем гуляць у Pacific Drive. У нас план наступны. Мы паспрабуем узмацніць трошкі нашу машыну супраць радыяцыі, бо зараз любая заезд ужо ў зону ператвараецца ў іржу для яе проста каб зда навокал. Ну, карацей, трэба нешта з гэтым рабіць. Трошкі падузмацніць, каб яна перажывала гэта лепей, а то ёй складана прыходзіцца. Вось, другое. Заўтра у нас будзе Mass Effect Andromeda. Гэта ў нас з галасавання гульня, але не лідар. На аўторкі мы у пятніцу вызначаем, якую гульню мы гуляем у аўторак. І аўторкавая гульня ў нас Mass Effect Andromeda. У сераду яшчэ пакуль невядома, і таксама з чацвяргом. Хутчэй за ўсё гэта будзе Pacific Drive, але ў мяне ёсць на прыкмеце некалькі гульняў, якія я жадаў бы таксама, запусціць для вас, і паглядзім яшчэ. Я буду карыстацца гэтым альбо не. Хутчэй за ўсё проста ад настрою будзе залежаць. І ў пятніцу, як у нас звычайна, будзе пятнічны стрым. У папярэдні раз гэта быў Hollow Knight лідар наш. Вось, давайте займемся машынай. У нас ёсць некаторыя, мы толькі прыехалі пасля місіі. То бок у нас нічога не падрыхтавана да наступнага паездкі. Нават машыну не разабралі, смецце якое там было. Давайте смецце ўсё паскідваем. Вось. Прыбярэм смецце. Я магу нават ужо не ўлазіць у гэту шафу. Разбярэмся са смеццем гэтым. Тут яшчэ нататкі. І план такі. Я паспрабую палепшыць, што паляпшаецца. Зноў жа, як звычайна, паспрабую трошкі накіравацца ў бок антырадыяцыі, таму што у нас ёсць у гульні ёсць некалькі паляпшэнняў, якія вы можете ўвогуле зрабіць з машынай, такіх глобальных паляпшэнняў дрэваў. Гэта для узмацніць агулам машыну, то бок яна менш пашкоджанняў атрымлівае, узмацніць супраціўленне электрычнасці і узмацніць супраціўленне радыяцыі. Агульная браня, яна дапамагае супраць усяго, але не збалансавана, скажем так. Наадварот, плюс-мінус збалансавана. І гэта самы сярэдні варыянт, але яна патрабуе рэсурсаў, якіх у нас пакуль нават і не пахне. Нам патрэбна іх адпусціць да халеры здабыць проста, не ведаю, як нам здабыць столькі. Вось таму мы паспрабуем проста ў антырадыяцыйны варыянт пайсці, і каб нам было прасцей перасоўвацца па зоне, таму што час ад часу ёсць жаданне заехаць у небяспечныя... кактус. Я жадаю кактус, давайте. Опа, кактус. Вось, я жадаю час ад часу залезці ў вельмі радыяцыйныя тэрыторыі, але пры гэтым мне сама гульня не вельмі дапамагае ў гэтым. Так, кактус. Добра, пакінем яго. Цудоўненька. У прынцыпе, нам не толькі шмат патрэбна. Да халеры. Тут, парадак навадзіць. Такое адчуванне, што у нас рэсурсаў да халеры, але якіхсьці рэсурсаў настолькі яны, як бы іх да халеры, і яна не вельмі патрэбна. У мяне ёсць такое адчуванне, з гэтым патрэбна нешта рабіць. Няхай фабрыкатара працуе. Шмат смецця. Няхай усё збярэцца. Потым разбярэмся з гэтым. Так, у нас тут яшчэ нататкі, розныя. Вось гэты наборы. У ідэале было бы іх скласці так, каб яны займалі... Вось давайте вось сюды іх нем. Мне падаецца, гэта ідэальнае месца, там плюс-мінус па вышыні хаця б будзе складвацца нармальна. І вось гэтыя паліўныя, я не ўпэўнены, ён тут неяк... Ладно, няхай будзе тут. Так, нататкі. Нататак мы сабралі да халеры. Варта было бы, можа быць, іх... не туды паклаў. Можа, варта было бы іх сабраць і прачытаць у пэўны момант, але на стрыме я гэтага вельмі не жадаю рабіць. У нас хутка цэлая шафа будзе тупа нататак. Так, вось яно. Это ўсё перакладзем табе ў шафу. То перакладваецца. Ні халеры не перакладваецца. Ёсць? Пабудь тут.
Добра. Ремонт. Стан машини. Задня частка ў асноўным пашкоджана, у астатнім нармальна, у прынцыпе. Нават не той, каб патрэбна вельмі штосьці рамантаваць. Задняя частка. Гэта станая панель дакладна, яе лепей замяніць. Лімпульс-эмітр яшчэ жывы. І дзверы заднія. Ну, а астатнім, у прынцыпе, ў парадку. Ты ўсё цэлае. Ну, в прынцыпе, не такая пабітая машына. Так, дзверы. Давайте заменім. Блин, гэта звычайныя дзверы. Гэта, я маю на ўвазе яны стальныя. Мне падаецца, я нешта на нешта правяраў. Ці пашкоджана. Шкло. Так, было пашкоджана шкло адно з гэтых дзвярэй. Тады значыць, гэта значыць, што я магу пашкоджаныя дзверы браць і запіхваць назад у рэгенератар, і ім можна будзе карыстацца потым. Так, бяром гэтыя дзверы на замену. Цудоўна, яны будуць рэгенераваць. А гэтыя мы возьмем, паставім назад. Опа, яны нават такія ж, не? Я нават стикер той же самы пакінуў. Цудоўна. Заднія. Яны там нашы ўзмацнёныя зараз, заднія дзверы. Супраць якраз такі радыяцыі, але зноў жа, чакайце-ка. Дзе яны? Яны ў нас у руках. Няхай рэгенерую. Мне гэта таннее будзе, чым ремонт. З сабой будзем рамантаваць толькі тое, што вельмі неабходна. Бампер. Ці патрабуецца замена? Не вельмі, але гэта нам нічога не каштуе, таму заменім. Цудоўна. Зараз што мы робім? У нас ёсць магчымасць на базе скрозь вось гэтую штуку, дзіўную прыладу музыкальную, рэгенераваць некаторыя запчасткі. Яны проста рэгенеруюць і вяртаюцца ў добры працоўны стан. Але, ну, так, амаль з усімі часткамі і працуе. Мы гэтым карыстаемся тым, што мы зрабілі, ну, я зрабіў замену для іх. У нас іх шмат гэтых замен ёсць. Мы іх проста бярэм, запіхваем у рэгенератар пасля таго, як прыязджаем назад. У выніку, вось гэта стальная панель. У нас ёсць замена на стальныя панелі? Рэгенератары. Так, у нас ёсць. Давайте. Тады вось гэтую панель заднюю запіхнем у рэгенератар, і нам не патрэбна такім чынам выкарыстоўваць вельмі дарагі рэсурс, такая шпатлёўка, якая ремонтуе. Она дорага выходзіць нам. Вось. І каб з гэтым неяк жыць, ідэальны варыянт гэта вось рэгенератар. Ён нам зараз ратуе да халеры проста рэсурсаў. Так, яно ўсё будзе рамантавацца тут. Мы можам яшчэ одну нейкую дэталь запіхнуць. Дарэчы, вось гэта можна дастаць, калі пажадаем. Так, колы у добрым стане яшчэ, на здзіўленне. Так. Ремонтныя наборы гэта і ёсць у нас з сабою. Нават 6, што вельмі няблага. Давайте падрыхтуем некаторыя, давайте одно з паляпшэнняў. Я жадаю адзін апарат узяць. Апарат. Мяне цікавіць адзін апарат, які кандзівак. Вось ён ёсць ужо. Добра. Што нам яшчэ можа спатрэбіцца? Што такое блоўторч? Ну, я ведаю, што гэта рызак гэты. Тэмпературны. Навошта ён? Ага. Зразумеў. Гэта замена шпатлёўкі. 11 здароўя ў секунду, і ён трымаецца на... Блин, вельмі неблагая альтэрнатыва нашай шпатлёўцы зараз. Можа быць, мацней і эфектыўней будзе. Розныя інструменты, магнетычны хаммер. Якасць рэсурсаў, якія атрымліваем. Плазмакатар. У нас один плазмакатар ёсць, мы яго знайшлі на дарозе проста. Паляпшэнне працоўнага стала, вось яно хутчэй за ўсё нам патрэбна. Похрэн на ўсё яго патрэбна адчыніць.
Так, забіваем просто на ўсе паляпшэнні. Без гэтага стала нічога не магчыма зрабіць, гэтага варштата. Паляпшэнне для яго. Што ён будзе? Будзе што-небудзь хоць? Альбо просто так, як паляпшэнне на потым. Ну ладно. Будзе паляпшаны варштат. На жаль, гэта ўсё наше паляпшэнне на гэты раз, таму мы просто будзем зараз выязджаць. Вау. Ё-моё, ты што такое? Ты касмічны які, а? Не халер сабе. Добра. У нас ёсць паляпшаны варштат, які павінны адчыніць нам значна больш паляпшэнняў. Ну, шмат з іх просто недаступныя з-за яго адсутнасці. І ўсё атрымліваецца. Мы можем просто ехаць далей, ну, ехаць далей, таму што у нас просто ресурсы скончыліся для паляпшэнняў. Зараз яшчэ раз пераправеру, ці гэта так. Дзверы можна навесіць ім адну ўзмацнёную дзверы зрабіць, але халера з імі пакуль. Для сябе трэба яшчэ, карацей, свінцовыя розныя штукі збіраць. Што гэта за гук? А, тут. Таму што тут баскетбольны мячик застаўся. Ну? Оп, баскетбольны мячик. І гэта ўсё, мне падаецца. Зноў нейкі факс прыйшоў. Код 1040, код 1040. О божукна, калі ласка, і ўсё. Вітаю, Мармоль. Вітаю, Рыгана. Хто ёсць, каго няма? Дык вось, у нас якая справа? Мы літаральна палепшылі сабе варштат толькі зараз, і гэта ўсё. Я думаў, мы зможам палепшыць трошкі супрацірадыяцыю нашу машыну, але уся энергія, якую мы сабралі, ушла літаральна на палепшаны варштат, але гэта важна. Ён дазваляе яшчэ шмат тэхналогій адчыняе. Гэта вельмі карысна. Збіраем інструменты, у нас недахоп трошкі інструментаў ёсць. А у нас нешта, блін, нікага інструменту не хапае. Бо літаральна просто яго не хапае. А, у нас не хапае гэтага, як яно, святла. Але мне падавалася, на запасныя яшчэ былі, не? Тут няма. Тут. Флеерган ёсць. Які таксама неблага было бы выкарыстаць. Давайте флеерганом пакарыстуемся пэўны час яшчэ. Просто буду страляцца ім, каб ён вылецеў. І возьму, зраблю один ліхтарик сабе. Так, где тут? Ага, на яго... не хапае дротаў медных. То бок я яго нават і не зраблю, калі пажадаю. Можа зараз са сметніцы праляціць. Не, па выглядзе не. Толькі жалеза вырашыла сметніцу сёння нам аддаць. Я не разумею гэтага квеста, бачыце? У мяне там усё адзначана, што я павінен знайсці арк-док. Але яго няма нідзе. Это лухта нейкая. Где он повинен быть, по-вашему? Может загуглить увогуле, потому что он показаны тут, а я быццам бы сляпы просто. Альбо у меня баг, альбо что. Так, upgrade arc device. Давайте вось гэта загуглю в интернете, бо мне адчуванне, што я баг просто устроил. Бо гэта миссия висіць і висіць. Upgrade arc device. Quick drive. А? Вітаю, гулец. Што? Нешта яно вельмі дзіўна паказана. Сказана, што мы можам знайсці вось тут, не? Ау? Не? Што, блін, павінен зрабіць? Я зараз яшчэ... Я перачытаю гэты квест. Я не разумею. Гульня. Мяне падманвае. Arc device upgrade bug. Гэта ўжо было. Карацей, блин, я зловіў падаецца баг. Я, магчыма, зламаў прагрэс у гульне. Альбо я гэтыя арк-док дзесьці падзеў сабе на гэта расклаў. А, вось ён арк-док. Халера. У мяне ўвесь час гэтая халера была. Куды я яго павінен паставіць?
А, у яе хату альбо што? Я не памятаю, што за Arc Device. Куды яго павінен усталяваць? Arc Device гэта наш... Вось гэты? Не? Не, не ты. Дзе ён павінен? А, ўсё, зразумела, это ў машыне. Дарэчы, па сюжэце, я зараз трошкі зламаў сюжэт і парадак дзеянняў. Справа ў тым, што па сюжэце ў гэты момант Опі з намі ўжо не размаўляе, і па выніку яна не можа нам апгрейд гэты сказаць, усталяваць. Я не упомню, што я усталяваў там зараз. Ну ладно, паляпшэнне да паляпшэння. Добра, збіраем інструменты. Нам патрэбна, у нас няма хэндвака запаснога, давайте яшчэ ломік з сабою. І хэндвак. Хэндвак адзін амаль зламаны, я запасны пакладу сюды. Паклалі. Гэты ломік пакінем у сябе ў інвентары, будзе запасным. Добра. І адзін скрапер у нас ёсць запасны, далей у нас ёсць зарадка электрычная. На Blade of Darkness адпраўляецца 9500. Дзякуй вялікі Пурбай. Цудоўна, выязджаем. Трэба распланаваць наш шлях. Давайте заднюю частку яшчэ адрамантуем, вось гэты лімпульс. Эмітер. Апошняе, што мы зробім. Будем ужо запраўляць машыну і адпраўляцца. Опа, пайшоў паляпшацца. Будзе жыць. Добра. Што у нас засталося яшчэ? Запоўніць паліва, адрамантаваць машыну. Ну, адрамантавалі мы наколькі маглі, дэталі замянілі. Вітаю, Рыёна. Дарэчы, ось Рыёна з'явілася, нагадала мне. Па перакладу Дыскалізіум я планаваў літаральна пачаць сённяшняга дадаваць новых людзей, але учора знайшоў пэўную праблему з дыялогамі. І пакуль я яе не выпраўлю, я бы не дадаваў людзей. Зараз будзе невялічкая затрымка, таму што як апынулася, некаторыя з дыялогаў, як я зрабіў, я застаў з гульні дыялогі і расаваў іх у сваім фармаце, каб яго было зручней чытаць, скажем так. То бок, калі праглядалі файл, маглі зразумець, якая рэпліка да якой ставіцца, у якім дыялогі, і карацей, людзі маглі б проста рэдагаваць гэты файлік як тэкставы файл, без ніякіх там прыкалдэсаў, так? Але ўзнікла праблема. Я учора заўважыў, што некаторых рэплік, прыкладна 80 000, не хапае. Яны выглядаюць як жывыя рэплікі, якія павінны быць у гульне, і я пакуль раблю даследаванне, ці з'яўляецца гэта праблемай. Таму што калі рэальныя рэплікі былі прапушчаны і калі іх распакоўваў, то мне патрэбна іх дадаць назад у гэтыя файлы і прывесці ў парадак гэтыя файлікі, усе 570 штук. Ось, таму трошкі дзесьці, магчыма, ёсць памылка. Я лепей разбяруся з гэтым і тады ўжо дакладна магу дадаваць людзей, таму што ў астатнім усё ў парадку выглядае. Так, наша місія. Мы можам, у нас няма скарота добрага да місіі канкрэтна, але мы можам сабе адчыніць трошкі частку шляху вось сюды. Таму так і паедзем вось у гэтую кропку аб'ездамі і потым ужо наступным заездам да місіі самой. Па дарозе яшчэ, можа быць, сабе адчынім чагосьці. Так, вось сюды паедзем. Шлях наш будзе, хутчэй за ўсё паедзем. У нас ёсць хуткі шлях. Так, можна хутка дабрацца. Энкарпатія. Давайте, ведаеце што, а мы насамрэч паедзем у аб'езд, можа? У нас ёсць некаторыя рэчы яшчэ не распазнаныя. У нас ёсць альтэрнатыва праехаць па шассе G1 і адразу трапіць на гэтую тэрыторыю, альбо паехаць праз дадатковыя тэрыторыі не па шассе, карацей, у аб'езд. І сабраць трошкі больш і энергіі, і яшчэ чаго-небудзь. І толькі потым трапіць на гэту тэрыторыю. Я думаю, у аб'езд можа лепей зараз. Я жадаю паехаць трошкі. Так, добра. Гуляў я ў Death Stranding? Так, я прайшоў, можа, разы 3 яго.
Новы трэйлер я не глядзеў. Там выйшаў нейкі новы трэйлер, я чуў пра яго, але не глядзеў. Не ведаю. О, у нас ёсць яшчэ ліхтары. Давайте возьмем з сабою. Калі у нас будзе месца на бакавіне, то мы яго ў бакавіну і пакладзем. Добра. Так разумею, што больш у мяне магчымасці лім энергіі. Я магу дзесьці паглядзець, колькі у мяне зараз лім энергіі ўвогуле. Што тут? А, баскетбольны мяч, ну. Паляжы. А, вось, 2 і 3. Стабільная энергія. Блин, мне падавалася бакавінку нам бы яшчэ прычапіць адну. Так, мы за стабільную энергію можам. У першую частку, дык другая частка яшчэ не выйшла. Ну, я толькі ў першую мог пагуляць. Так, вось бакавіна. Давайте яе адразу усталюем, бо у нас хапіла энергія. Ідэальна. Просто. Я бы сюда, можа, адразу бы прымацаваў, ну, дадатковае сховішча. У нас пакрыху месца пачынае скончвацца пры нашых заездах. Дзе оно? Бакавіннае сховішча. Гэтае проста рэсурсаў. Вось он, сайт storage. Цудоўна. І прамацуем сюды. Будзе дадаткова. Ну, зараз яно проста пустое. Няма туды чаго пакласці. Давайте, можа, полузапасное туды. Для ремонта... Давайте, можа, адзначым яго як для ремонта машыны. Вось гэты усе прыкалдэсы. Конкретно. Дадатковыя. А тут будуць вось гэта для ремонта машыны пойдзе на правым баку. Death Stranding гульня такая. Я не... У мяне з ёй цікавая... Ну, як бы... Мне она вельмі падабаецца. Ну, вось, конкретно мне яна вельмі падабаецца. Але гэта адна з тых гулін, на якія я гляджу, і я разумею, я не магу яе парэкамендаваць усім. Вось. Death Stranding такая даволі асаблівая у сваім стане гульня. І таму яна крутая. Калі вам падабаецца тое, што вы бачыце, вы можете ў гэта пагуляць, але вам як трапіць, то бок гэта можа быць зусім не тое, чаго вы можете чакаць. Вось, калі вы гулялі ў гульні Кадзімы, тады вы плюс-мінус разумееце, якая яна будзе. Она насамрэч не вельмі адрозніваецца таго, што ён рабіў амаль увесь час. Ну, не, насамрэч усе яго гульні трошкі адна ад адной адрозніваюцца. Але пункт, скажем так, таго, што тое, што вы побачыце, гэта будзе дзіўна. І гэта нармальна для Кадзімы. Ось. І плюс яшчэ і сімулятор хадзьбы. Гэта літаральна, гэта... Я не буду вам хлусіць, 90% часу вы проста ходзіце ў гульні. Ось. Гэта чаму ранейша. Это самая лепшая ходьба, якая толькі есть у гульні. Ось. Можа быць, я пераплюне толькі гэты. One Step at a Time, по-моему, называется. Я не ведаю, она вышла, не вышла. Про человека, які вучыцца па новой ходить. Вось там можа ходьба быць крутей, як геймплей, чым у Death Stranding. Толькі адзіная разница, што ў Death Stranding ёсць сюжет, а у One Step at a Time яго амаль не існуе. Толькі жарцікі. Ну добра, тады поехали. Дождь, блин, пачаўся. Ну да ладно. Не проблема. А, я ж, по-моему, проверял. Я проверял на асаблівасці машину. Я зараз собрался так ехать. А, одна только асаблівасць засталася. И, калі разве не будем кранаць яе пакуль. Добра. Ну и поехали. Подивлюсь, я ничего не забыл. Самый дождь, поехали. Где мое радио? Кайфы. Будем ехать по задворках, не будем ехать по шоссе, у объезд. Е7, G9 и вось на гэтую новую локацию. По дороге будем збирать якоры, але без фанатызма. В основном мы будем... Нам нават ресурсы не только патрэбны. Усё яшчэ заязджаем у гэтай самай. Заязджаем і назіраем за рознымі станцыямі, карацей, навуковымі. То бок любая навуковая станцыя нам усё яшчэ цікава, туды едзем. Мне не падабаецца, як былі зроблены дыялогі, ці навогул увесь тэкставы контент у Neverwinter Nights. Адзіны... Зараз... маленькими литерами.
TLK файл, які ёсць TXT унутры, просто ў блакноце перакладай, калі ёсць такое жаданне. Ці нават просто скармі яго ў аўтаматычнаму перакладчыку. Я магу памыляцца, але Neverwinter Nights зроблена на Infinity Engine, і там не ўсё ў гэтым файліку. Я папярэджваю. Ну, калі гэта Infinity Engine, то у Infinity Engine частка інфармацыі проста ў вось гэтых файліках, TLK, по-моему, альбо якія яны, проста тэкставыя файлікі звычайныя, але не ўсё. І яно не ўсё заўсёды фарматуецца нармальна. Ну, нават калі ў тэкставых файліках. Кажу, потому што эксперыментаваў трошкі з Planescape Torment. А прыкладна ўвесь, ну, ён таксама Infinity Engine, я бы чакаў, што там будзе прыкладна тое ж самае у Neverwinter Nights. Таму што прылады, якія людзі выкарыстоўваюць якраз такі, каб распакаваць рэшту тэкста, яны якраз такі выкарыстоўваюць гэты самы. Адчапіся! Бляха. Тое, што людзі выкарыстоўваюць для перакладу вось рэшты, якая не ўлазіць, вось гэта якраз такі штука аднолькавая для Baldur's Gate'аў і для Planescape Torment. Вось таму я ведаю. Гэта рэальна на форумах Baldur's Gate і Neverwinter Nights знайшоў гэта. Planescape Torment проста мімаходам. Таму я думаю, там, калі я эту прыладу для гэтага рабілі, то хутчэй за ўсё не толькі ў Planescape Torment такое. Пропускаем. Пачакайце-ка, мне же ежа патрэбна. Так, мне ў глыбіні зоны патрэбіцца шмат ежы. Яна ў мяне ўжо паскончвалася. Так, што тут? Я ні халера не бачу, дайце-ка. Ты у нас пойдзеш у другі слот. Я спецыяльна вас выкарыстоўваю, таму што інакш я з вамі тады карыстацца ўвогуле не буду. Што тут у нас? Лямпачкі. Не карысна. Домик тады. У Neverwinter іншы рухавік. Тады выбачаюся. Тады гэта моя інфармацыя не актуальная ўвогуле. Можна забіць на мяне. Там проста ў Neverwinter, по-моему, у пэўны момант выкарыстоўвалася як 2D рухавік таксама. Калі я не блытаю. Для нейкай пэўнай версіі, часткі. Ну, уже ў Neverwinter я не толькі шмат гуляў. Я гуляў якраз такі ў позні Neverwinter, і яны дакладна 3D-шныя былі, там не Infinity Engine, і гэта, ну, 100%. Infinity Engine выключна 2D. За гукі. Агрэсіўныя абдуктары гэтыя, блин, носяцца. Ашалелыя. О, яшчэ дзверы ёсць. Эй, давай. Цудоўна, гэта, блин, яшчэ дзверы ў той же самы пакой. Забіраць гэты лямпачкі? Не, давайте няхай будуць там сабе сядзець. Где моё радио? Вітаю, Potato. Мы зараз займаемся тым, што просто едзем, адкрываем сабе яшчэ дадаткова шлях у глыб зоны. І па дарозе яшчэ плануем трошачкі знайсці хімікатаў і газавых балонаў. Нам да халеры патрэбна. Так. Дзесьці якар павінен быць у глыбіні. Мне падаецца асаблівасць, но слухайце, я знайшоў адразу асаблівасць. Нейкая мне хутка. Зноў з'явілася тая ж самая праблема, якая была раней. Калі паварочваеш у бакі, па крыху лямпачка, ну, цёмная становіцца, то, ну, літаральна ліхтарык затихае. О, ё-моё, колькі вас тут. Праблема, так, прыйдзецца працягваем іх глядзець. Яны ж мяне абступяць усе. Так, давайте-ка вось туды іх паспрабуем. Блин, машину крадуць. Отдай мою машину. А як мені сесть зараз у яе?
Опа, можно протиснуться, добро. Выезжаем отсюда. Так, я реально... А, не пересунулись они на фалеры. Это туристы. Угу. Протягиваем, выезжаем на дорогу, и там уздовж дороги еще есть один якорь. Тут дорога, правильно? О, блин. Ну, Амаль тут. Амаль разбил себе лямпочку слева переднюю. А ё-моё, что тут у вас позаваливало все? Так, я правильно еду? Я правильно еду. И вось якорь там напереди. Яшчэ турысты. Давайте зноў ліхтарик запалім, каб турысты больш увагі звярталі туды кудысьці. Асвятлілі тэрыторыю. А вось, а ё-моё. Ё-моё, што пачалося? А, не-не-не, машина, не уезжай туды. Поспею? Поспел. А, холера. Ай, машина. И она уехала в аномалию и взломала себе частку. Блин, капот амаль минус. Передняя фара так само амаль минус. Добре, мы яшчэ трымаемся. И она уехала, моцный ветер пачаў дуть, и машина пачала просто ехать сама по себе. И трапила в аномалию. Опа, приехали. Вітаю, Руді. Згадав про дзённыя стрімы. Вітаю, як кажуць, у нас пацыфіка драйвчыкаў. Ні жазла, ні цвіка, ні анамаліі. Ну, спадзяюся, будзе добра. Насамрэч, мы ўжо дабраліся да сярэдзіны, ну, да сярэдняй часткі зоны. Ну, увогуле, мы можам туды ездзіць. Справы ідуць няблага. Адзінае, што трошки падздзёўбывае калупацца ў сметніцах. Блин. Зараз я спецыяльна выкарыстоўваю гэты флэрган, таму што інакш я потым карыстацца не буду проста. А ў мяне яго паднакапілася. Neverwinter Nights у 3D. Я трошки пазней зараз яшчэ прачытаю. Агледзім гэтыя пакоі. Так, это ёсць. Гэта... Давайте забярам. Не вельмі патрэбна, але няхай будзе. О, вось гэта наш лепшы сябар. Нам патрэбна электроніка. До речі, як аваут ідзе? Я там не вельмі сачыў, як у цябе праходжанне. Мне падаецца, нашай машыне зараз кап здаст. Слухаючы гэта, я ўпэўнены, наша машына зараз ужо не з намі, карацей. Забыцца на я. Бляха. Развалілася, ладно. Давайте заберем, што ёсць. Вернемся до машыны і забяром. Рот флэрэша пазваляецца на дарозе. Я зараз усё пачытаю. Я чатку, на жаль, не магу зараз. Пробую выратаваць сваю машыну. Дзе яна? Машина яшчэ жывая. Добра. З машынай усё ў парадку. Я зараз на паузу паставлю. Прачытаю пра Neverwinter Nights. Neverwinter Nights у 3D. Ну, не ў тым справа. Мне менавіта падыход распрацоўшчыка падабаецца. Мы яны не дбалі пра патэнцыйных перакладчыкаў, канешне, але проста прабілі пад сябе. Але калі гульня адкрыта для мадыфікацыі, а не зачыняе контент унутры нейкіх дзіўных рэсурсных фарматаў, якія да таго ж нармалёва не перапакаваць, бо гульня іх хэш правярае. Ну так, ёсць мэты. Ну, калі ідзе перапакоўка і хаваюць як бы саму гульню, звычайна две мэты. Гэта проста зрабіць, каб гульня працавала хутчэй, таму што шмат тэкста, ну, ён займае. Ён у тэкстовай файле доўга, насамрэч, не вельмі хутка працуе. Ну, тэкстовай файлікі неэфектыўная штука. Вось. І таму кожнае прыдумваць свае фарматы, як гэта вырашыць. Тут, ну, як бы такая альтэрнатыва атрымліваецца. І калі хэш правяраецца, то гэта звычайна барацьба антычыта. Ну, то бок, спроба, каб гульня нельга было дадаць, ну, нейкія чыты,
Пры гэтым гэта можа быць нават у сінгалавай гульне, таму што распрацоўшчыкі звычайна для іх гэта проста кнопачку націснуць па тыпу будзе там шыфроўка, альбо не будзе. Вось, і яны не задумваюцца аб гэтым. Ну, для іх гэта не такая праблема, і яны такія, ну, няхай будзе, мала ли што, на потым мы гэтую кнопачку націснуць забудзем, і яны забіваюць проста. Я ўчора ўжо думаў, усё, прайду, а яны мне новую лакацыю падкінулі. Я думаю, зараз я каго заб'ю. Класіка. Так. Ці не рыбс не зармансены? Окей. Ці можна машына пакрыўдзіцца і з'ехаць ад нас? Ну, спадзяюся, не, будзе не весела. Добра. Бяром. Кладём усё гэта сюды. У нас гэта таксама ідзе. Што у нас па... нам рызак плазменны. Я амаль гэты самы электроніку разрэзаў, і мне не хапіла трошачкі майго рызака. Давайте яго плазменны гэты рызак, які мы знайшлі. Оп, у слот уставім. Цудоўна. Пабеглі назад, забяром. Там літаральна крышачка засталося. Пусціце мяне. Яшчэ і тэлевізор, блін. Оп, плазменны рызак, які цудоўны, а? Мне падаецца, з плазменным рызаком значна больш кампанентаў неяк, не? І значна больш кампанентаў. Картрыджы пашлі. Ё-моё, нам патрэбна зрабіць сабе свой плазменны рызак. Што гэта за гук быў зараз? Гэта абдактар гэты. Агрэсіўны. Ёсць. Гэта ўсё паклалі? Нам трэба будзе пачаць рабіць свае гэтыя самыя рызакі плазменныя, таму што якасць смецця, якое вылятае з іх, значна вышэй. І, дарэчы, трэба лямпачку адразу паглядзець. Лямпачка, ты як? Даволі пашкоджаная, давайте ўсё ж такі адрамантуем. У нас гэтай шпатлёўкі дастаткова. Так, ты. Плясь. Адрамантавалі. Капот. І назад. Поехали далей. Якар мы тут забрали? Дзесьці паблізу станцыю мы агледзелі. А нам больше нічога не патрэбна, поехали отсюда. Добра. Карацей, наступны апгрейд, замест таго, каб узмацняць машыну супраць радыяцыі, наступны апгрейд гэта абавязкова будзе рызак плазменны. Ачмурэннейшая рэч, мне падабаецца. Трэба будзе пачыніць гэтую халеру яшчэ з ліхтарамі, бо яны гаснуць амаль, калі мы паварочваем бок. Ёсць. На G9 і потым вы сюды паедзем. У выніку аб'езд усё. Зноў жа падзбіраем з сабой якары, якія будуць па дарозе, не вельмі далёка. Чакайце-ка, гэтыя кропкі, гэта што? Анкарпаці. Пачакайце-ка. То па тыпу іх шмат, так? У гэтым сэнсе. Давайте вы сюда. Эта локацыя, на якой мы ўжо былі, яна сюжэтная была. Мы павінны былі стабілізатары тут запусціць. Абдактор по дорозе.
об'їдемо. Я думаю, все добре буде. О, машинка там справа зверху, до речі. Зараз ми тут припаркуємося просто. Давайте мы вот машину загасим. Карты, вы обрали идеальный момент зараз погуляться. Литерально на столе у меня. Дякую велике. Гэтая машина, звычайна, мае... Ось, армированные двери. Это меня цікавило. Угу. Больше... Так, докладно, больше ресурсов падае. То бок менш разоў заходзіць. Я буду гэта паляпшаць, таму што мне не вельмі... Мне падабаецца працэс, што мы прыходзіцца, ну, неяк реально выжываць. Это круто. Але ў той же момант мяне трошки напружвае так шмат колупаць машыны іншыя. Яшчэ браніраваная панель. Не браўся свайму злоту даваць? Не, не вырашыў не. Я даволі рэдка, дарэчы, мадыфікую гульню. Ну, такое рэдка адбываецца. Нават калі моды таго вартыя, я звычайна гэта раблю ну, у вельмі рэдкіх выпадках. Ось. Ідэя можа неблагая, але таму што ўжо трошки прыелася музыка, але мне падабаецца гуляць так, як распрацоўшчыкі, ну, гульню зрабілі. То бок, як задумалі, вось, як бы, бачанне іх паглядзець. Можа быць, на другое праходжанне. Ну, вось калі я пачынаю дадаваць моды, гэта калі я ўжо праходзіў некалькі разоў, помню. І жадаю нейкага новага эксперыенса ад яе. Вось толькі тады. Машинка, уезжаем. Так, мы... я яшчэ по дороге буду. Ось, нічога не маю супраць модаў. А чаму ранейшыя моды вось для там для Hearts of Iron на гульні пагулялі на стрымах, зноў жа на пятнічных парэкамендавалі. Пагуляліся, а чаму рэальны мод гульню, якая сама па сабе стратэгія па другой сусветнай вайне, пераўтворана у гульню по Falloutу. Полностью разборкі групіровак, сюжэты іх, асаблівасці адносінаў паміж групоўкамі. А чаму ранейшае атрымліваецца? Гэта вельмі круто, гэта вельмі малачынка модастваральнікі. А чаму рэальную працу зрабілі? Так, я вось сюды. А ё-моё! Збралося вас тут. Давайте з'язджаем. Броня. Ты меня не зачепишь? Поехали отсюда. Так, станция. Есть станция одна, але яна там даволі далёка ў бок. Давайте на станцию все ж таки з'едем. Депіпіла спалюе на нас ці што? Па типу таго. Яны называюцца абдактары, то бок, як гэта? Ну, карацей, тыя, хто крадуць. Звычайна, скрадаюць людзей, напрыклад. Ось, абдактар. Дык вось справа ў тым, што яны крадуць звычайна ўсё, што адрэнна ляжыць. І яны гэтым і займаюцца. Блін, анамалія. Пачакаем, мне падаецца, яна зараз знікне. Так, яна кудысьці яшчэ паўзе, яна адсюль збіраецца. І вось гэтыя абдактары, яны займаюцца тым, што ловяць рознае смецце, а наша машына ідэальны кандыдат на тое, каб яе скрасці. Ось, яны спрабуюць нас толькі скрасці, і не вельмі атрымліваецца, машына даволі вялікая. Толькі гэта ўцягвае нашу машыну куды-небудзь у сцяну, напрыклад, альбо ў іншую анамалію, і вось тады пачынаюцца праблемы. Так. Дзесьці тут павінна быць гэтая станцыя. Гучыць кайфова. Заўсёды здзіўляўся, што вось недзе ёсць чэл, які марнуе на стварэнне падобных модаў месяцы і нават гады. Гэта... Ой, блін, адчапіся. Я скажу, гэта модастварэнне, гэта не прамы шлях да гейм-дэвелапменту, але больш просты. То бок табе не патрэбна прыдумваць усе механікі па новай. То бок ідэальнае хобі для людзей, якія жадаюць ствараць гульні, але пры гэтым не маюць часу на вось па тыпу праект свой з нуля зрабіць. І пры гэтым жадаюць нейкую вялікую, ну па тыпу здаравенны геймплейны кавалак зрабіць. То бок у цябе ёсць ужо аснова гульні, якую ты просто мадыфікуеш і пашыраеш нейкі геймплей, змяняеш сеттынг, вось гэта ўсё. Такім чынам ты як бы ствараеш гульні, але пры гэтым як бы не пішаш усё з нуля. Таму што той же Hearts of Iron з нуля зрабіць гэта абзда колькі часу патрэбна. Так, заглушым машыну, мне падаецца, мы нармальна так па паліву прасілі, не? Чаму ў гэтым танкеры так мала паліва? Давайте дальем просто.
Мне падавалася, я запомніў усё на максимум. І праз гэта зайсці ў геймдэў. Ну, калі ёсць жаданне зайсці ў геймдэў, то лепей ўжо проста пачаць рабіць сваё. Ну, альбо наняцца на нейкую працу. Зрабіць нейкія партфоліо сабе мелкіх гулін і з гэтым ісці ў геймдэў, калі ёсць жаданне ісці ў геймдэў. Ну, вось. Я не думаю, што праз моддинг можна трапіць у геймдэў, але гэта больш доўгі шлях. Гэта хутчэй як хобі. Ну, альбо хобі якраз такі геймдэвал. Некаторыя мададзелы проста геймдэвы днём і мададзелы ўвечары. Ось. Так, я збіраўся. Паліва яшчэ даліць. Так. Трошкі паліва. Дзе наша паліўная гэтая? Ось. Ну, то бок гэта магчымы шлях, просто мне падаецца ён больш доўгі. Можна напрямую адразу пайсці ў геймдэў, ну, устроіцца ў кампанію нейкую і пачаць рабіць, я не ведаю, 4-го ведьмара. Гэта прасцей, на мой погляд, чым спрабаваць у абыход это ўсё рабіць. Так. Добра. Вось гэтая панель трошки пашкоджаная, гэты ліхтар яшчэ нармальны. Да і нармальна, ў прынцыпе. Так, я станцыю хацеў агледзець вось гэтую. Праз лес, блин, пёрліся сюды. Што у нас тут є? Дзесьці тут дзверы павінны быць, так? Вось панель. Так, мне патрэбны набор электрыка, каб адчыніць. Я магу сабе яго дазволіць? У мяне ёсць ён? Набор электрыка, джамстартер. Набора электрыка няма. Могу зрабіць. Силен. Electrician kit, вось он. Можем зрабіць набор электрыка. Так, дайте-ка момент, у меня зараз наушники отключатся. Без іх буде складано слухати гульню. Так. Де моя? Так, ёсць. Зараз працягнем. Оп. Трошки занадто голосно. Проверяю гук. И ўсё у меня в порядку? Так, усё в порядку. Ну что, поехали далей. Оббирать эту хату. Не баншу, ни холера. Давайте-ка на подлогу вось это кинем. Трансмьютер, якія лямпачкі ў электроніку перарабляе. Нахрен ён ідзе? Нам не патрэбна. Там лямпачкі могуць быць. Оп, камп'ютер. Мы тут дзеля рознай электронікі. Магчыма, калі пашчасціць хімікатаў і... забыўся, як яна называецца. Газовых балонаў. Ресівер. Угу. Ну і ўсё атрымліваецца. Нешта хутенька мы агледзелі. Чаму маш... Чакай, теперь правое переднее коло. Что с тобой, пробило, что ли? У нас пускаем колом. Давайте, у нас набор еще был. Заклеить это все справа. Берем. Так, где она там? Ты. О, машина! У нас амаль машину сдуло.
Пожигайте-ка. Это не то? Набор механика? Окей, ладно, давайте набор механика. У нас он есть? Набор механика. Вот и набор механика. Я не то взял. Кук-кук-кук. Оп, отремонтовали. Как бы что так ремонтовалось, а? Чудовно ветер, у нас машина заражается от ветра, до речі. У нас есть апгрейд. Идеально. Так, машина заражается, потрапил батарейка. Так, тут яйка буде. Чудовно, покладемо його у воду. Як тільки доберемося до якої. Ну, не яйка, як воно. Орех. Ось. А мені на його місця нема. Очмуренно. Зараз знайдемо. Зараз перепакуємо все. Очмуренно. Ёсть. Ага, это ветер, это зона. Добро. Мы на дорогу можем выехать вот тут и заберем просто с собой. Блин, там еще этих самых науковых станций целая групповка. Ехать и не ехать? Давайте не поедем. Это ваши тетрисы. Ну. Ачмуренный геймплей, люблю тетрисы. Один галунный, каб ён был, ну, меў сэнс. Ось, наприклад, умовний тетрис у Діабло мне не вельмі падабаецца. Я не вельмі вялікі фанат. А тут ён мае сэнс, таму што ты выберы. Калі гэта прыняцце рашэння. Добра, нават у Діабло гэта трошки прыняцце рашэння. То бок, не проста ваш лута-гоблін не можа ўсё ўвалоч з сабою, а прыняцце рашэння па тыпу мне патрэбна гэта альбо гэта. Ну, вось гэтае прыняцце рашэння. Гэта вельмі добра заўсёды. Ты адчуваеш важнасць кожнага прадмета тады. Іх вага вельмі вырастае ў такіх гульнях. Опа! Во, вось такая станцыя мне была патрэбна. Я такіх шукаў даўно. У мяне адзін заезд быў поўнасцю толькі гэтаму прысвечаны, я не мог знайсці вось гэтыя станцыі за сваіх свінцовых панеляў вось гэтых. Дарэчы, я іх яшчэ не прасканаваў вось. Вось яны родныя. Мне гэты свінец патрэбны ўвесь. Прыняцце рашэння гэта ў рэзідэнтах. Так, таксама. Ну, там увогуле гэта вельмі важная частка геймплею. Таму што рэсурсаў не хапае заўсёды. Ну, у survival хоррорах гэта абавязковы элемент, каб адчуваць недахоп рэсурсаў без конца. Так, зона сходзіцца. І гэта ўсё? Там 3 панелі гэта ўсё, што было? Не пашчасціла. Месца правільнае знайшоў, патрэбнага рэсурса мала. Зона будзе сыходзіцца, таму можа і добра, што мы не папёрліся на гэтых лабараторый там у баку. Блін, плазменны рызак гэта просто космос. Рэсурсаў некалькі разоў больш, рэжа хутчэй, больш трывалы. Ён ва ўсім лепей, чым тое, што было. Так, працягваем далей дарогу. Так, зона звужаецца. Это не зусім марнаванне. У нейкім сэнсе ты атрымліваеш дабаўку гульні, якая табе падабаецца, але якая не пройдзена бескончана. І працягу не плануецца. Ну і зрабіць прыемна удзельнікам твайго малога фандома. Гэта пра моды гаворка, так? Ну, я просто трошки са спазненнем, і размова была ўжо непэўны час назад. Фандом часта да таго ж атрымліваючы нейкую фінансавую падтрымку, калі мода вялікі, людзі яго чакаюць. Чаму б не? Я кажу, не, гэта не марнатараўства. Не. Я, можа, неправільна сваю думку перадаў. Алера, прызямляйся, так. Яшчэ адна панелі. Знайшлі. Давайте, у нас часу не той, каб шмат. Дык вось. Ну, у сэнсе, што зона звужаецца па краху. Дык вось, якая справа? Я зусім не меў на ўвазе, што гэта марнатараўства. Просто калі вы жадаеце ўкаціцца ў геймдэў і прафесійна гэтым займацца, то бок, ну, гэта ваша асноўнае месца працы ў плануеце, то я бы сказаў, што можа вам, ну, як бы, альбо у вас шлях, у вас такі выбар, ну, вось, просто рэальна такі выбар. Альбо уладкавацца куды-небудзь на вялікую кантору, там, якая робіць, ну, вялікая просто па мерах,
прайсці ўсе сабеседы і трапіць да іх, альбо трапіць да Indie Devil. У першым выпадку заробак можа быць плюс-мінус нармальны, але вы будете, ну, хутчэй за ўсё кранчыць. У другім варыянце вы, можа быць, ні халеры не будете зарабляць, але, можа быць, і кранчыць не прыйдзецца, альбо і то, і другое. Вось, ну, то бок варыянты такія. Ну, я вельмі сумна кажу, гэта насамрэч гэта ўсё весела, калі падабаецца, трэба рабіць маё меркаванне. Дык вось, што яшчэ ёсць нейкі? Children. Я не бачу тут ніякага. Вось. Гэта калі, ну, так абіраць. Праз моды, калі вы жадаеце прафесійна гэтым займацца і працаваць на гэтым, і зарабляць грошы, ну, па тыпу сваё на жыццё, то праз моды вы даволі доўга будзеце выходзіць на ўзровень хаця бы інды дэвелопмента. Вось, таму я бы нават інды дэвелопмент гэта, ў прынцыпе, як хобі хутчэй будзе. Ось, таму не, як бы займацца, калі ласка, ну, па тыпу вы заўсёды, калі вам нешта падабаецца, займайцеся гэтым. Я не лічу, гэта тады не марнатратства, калі вам гэта падабаецца, вы не марнуеце ніколі час. Пачвара. О, дзякуй табе вялікі. Вы бачылі, ён забраў у мяне проста гэтую анамалію іншую. Адчапіся ад моей машыны. Так, выязджаем просто адсюль, таму што мне машына раскаўбасіць. Ідем адсюль. Вось, то бок мой пойнт быў у тым, што калі вы жадаеце ў геймдэв вырвацца, то лепей адразу ісці ў геймдэв. Гэта з'яўляецца, ну, мода раблення, яно мода раблення. Усё ж такі збольшага, чым геймдэв. Не таму, што як бы ўсё роўна звязаныя рэчы, і вы, ў прынцыпе, ведаеце што, калі вы жадаеце зрабіць нешта, нейкую гульню, альбо палепшыць існуючую, то вось якраз яно для вас. Па тыпу, вы атрымаеце гэты результат хутчэй, чым вы будзеце гэтую гульню. Напрыклад, вы глядзіце на нейкую гульню і лічыце, што яна у яе нешта неправільна працуе, нейкая механіка. Вы не задаволены. Вы можете перабалансаваць яе так, што яна стане ідэальнай. Вам не патрэбна рабіць гульню з самага пачатку. Калі вы жадаеце, каб такое існавала, вы проста робіце моды. Вось, у гэтым і ёсць сэнс. Як бы ваша мэта зрабіць мод, зрабіць гульню, альбо палепшыць існуючую такім чынам, каб яна была, ну, кайфовая. Вось, на ваш погляд. То бок, ну, нейкая камбінацыя таго, што вам цікава было бы. І вы займаецеся гэтым, і гэта цудоўна. Гэта у некаторым сэнсе, гэта і ёсць геймдэв. Ну, геймдэв у большай частцы сваёй якраз такі пра стварэнне механік гульнёвых. Пра прадумванне вось гэтага ўсяго. Ось, ну і шмат кранча просто таго, каб гэта ўсё працавала тэхнічна. Вось, і гульні, якія дазваляюць мадыфікаваць сябе, гэта ачмурэнна. Гэта заўсёды добра. Першым БГ аб'ядноўваліся ў адну... Першыя Baldur's Gate аб'ядноўваліся ў адну гісторыю праз моды. Там былі моды, якія дадавалі новыя прыгоды ад маленькіх да велічэзных. Ускладнялі, пашыралі асноўную гісторыю. Там я гуляла ў іх, пэўна, 10 гадоў. Так, так. Гэта працуе... Ну, гэта ёсць яно. То бок, калі вы жадаеце распавесці, вось прыклад тых жа модаў з Baldur's Gate, калі вы жадалі пашырыць гісторыю сваімі, ну, нейкімі дадатковымі рэчамі, гэта ачмурэнна. Ну, у вас ёсць гісторыя, якую бы вы жадалі распавесці, і пры гэтым яна бы поўнасцю укладвалася... Ну, фанфікі існуюць не проста так. Па тыпу, ну... І вы можете, ну, спакойна дадаваць сваю фантазію наверх існуючай фантазіі, і ніхто вам нічога за гэта не зробіць. Я толькі вас патрымаю ў гэтым. Дадавайце, эксперыментуйце, прыдумвайце сабе ідэі, рэалізуйце іх, і вы атрымаеце да халеры кайфу. У вас нешта працуе, у вас нешта атрымліваецца. Рабіце. Так, мы ў сярэдзіне зоны зараз. Мы ўжо можам адсюль выехаць, але мы сюды не за гэтым прыехалі. Нам патрэбна лім-энергія, і два якары справа знаходзяцца. Па дарозе у нас ёсць заправачная станцыя, і там даволі шмат вады і мастоў. Давайте вось сюды, карацей. Ну, вось на гэту лакацыю. Калі працуеш на сябе, яно неяк лягчэй, а ніякіх дэдлайнаў, бясконцых нарадаў робіш, як сам бачыш. Адно дрэнна, заробак самому сабе плаціць даводзіцца. Вось, ну так, это ёсць такая праблема, але ж, ну, як бы і кушаць так само хочацца, правильно? Так што прыходзіцца шукаць баланс паміж гэтым усім. Шмат хто робіць свае гульні ў якасці хобі, ну, у вольны час.
Так, палевная станция. Давайте заправимся. Кто так тут он машину покинул, блин? Ладно. Так, это не холера маль не баншу. Давайте-ка. Давайте я просто тут стрельну, нехай лежить на подлозе. Тут трошки бачить буду. Во, ось ти. А ё-моё, тут амаль нема палева на станции. Давайте зальем. А, у нас нормально по палеву. Я что клопотился за неведомо что. Так, ты, стальные панели у тебя есть? Ну. А, она зачиненная. Добро, починим. Ліхтари. Не, нахрен. Стальные двери. Стальные. Может быть, хоть какие армированные, не? Не армированных нема. Ну и ладно. Давайте у краму тогда зайдем. Знову же, я просто буду користатися этим флайером. О, блин, это я навіть не... Я думал, я внутрь крамы стреляю. Машинка. Мне есть что разгрузить. Опа. Усіляка грозного, корисного. Добре, збираємо це все. І кладемо за ту машину. Блін, место починає скончуватися. І ось для гэтага мені вельмі корисна моя новая додатковая яшчэ стойка. Так. Бошкаемся ў цемры. Добра, радыяцыі няма. Можем яшчэ поколупацца. Опа. Окей. Калі б тут ежа якая была, мне ежа патрэбна, людзі. Мне насамрэч не дахоп. Я думаў, гэта не здарыцца ў гэтай гульне. Телевизор. Блин, як же рызак. Мне походу я вельмі великую помылку, я на інструмент такі, ну і з гэтымі інструментамі нормально. Не, мне падаецца, патрэбна было з інструментамі усе магчымыя інструменты з сабой забіраць. Ну, по типу, самая першая прокачка ўвогуле ў гульне. Добра, з'язджаем адсюль. Ту машину мы агледзелі ўжо. Так, зараз я прачытаю яшчэ. Ну, калі ты на Індыі пойдзеш, можна расці разам з кампаніяй. Так, вітаю аб мэтай горай. Або зачыніцца разам з ёй. Ну, гэта вельмі высокая верагоднасць. Ну, гэта рэальнасць такая. Так, а ў першым ведьмары можна модам шані майткі дадаць? Ну, вось мы зараз пайшлі пра спраўны геймдэв. Так. Самый важный мод, вядома, ну, ён і ёсць. Don't Starve. А мы ўсё яшчэ пра майткі гаворым альбо не? Ой, тут не говорите мне, что это холера якая плюется. Так, это яна. Давайте зноў сабе стрэлім у паветра. Вось, арміраваныя панелі гэтыя. Мне патрэбна з іх вось гэтыя там крышталікі чырвоненькія выпадаюць з іх. Час от часу. І вось яны мне і патрэбна. Я за ім палю. У них патрэбна просто гігантская нейкая колькасць. Абсурдная. Так, стальные панели. Давайте все ж таки возьмем ліхтариком трошки. Вось она, армированная панель. І калі з папярэднім рызаком была толькі адна ў лепшым выпадку з арміраваных панеляў. Зараз выпадае па 2, то ну, гэта для мяне гэта гігантская розніца. Атрымліваецца ў 2 разы хутчэй буду набіраць. на тое, каб ежа не хапае. Мне падаецца, стваральнікі Don't Starve яны такія, блін, наша інакампанія альбо з голоду памрэ, альбо зробіць гульню пра то, як мы галадаем. Ну і ўсё атрымліваецца. Ох, там не удало, як стаіць гэта... Ну ладно, але радзім. Мы все равно едем, мы все равно забираем. А майткі гэта важна. Гульня... Так, зараз я припыню. Гульня цудоўная, але ў мяне ад жаночых строю там вока тузалася. Так, я зараз спрабую згадаць. Шані. Блин, каб я памятаў пра гэта. Яшчэ арміраваныя панелі нам будуць.
Як мінімум 2. Дона. Лекарка. Так, конечно, такая рудая, так? Не Трис, а там ще одна була, так? Я правильно угадав? А комусь ті строї подобалися. Я не пам'ятаю, як вона виглядала. Я пам'ятаю, що рудая, і все. По-моєму, це і вона, так? Или я правильно угадував? Блин, у нас место уже скончивается. Уставшина, так. Моды для гэтага існуюць, ну, час ад часу бывае такое, што ў гульні ёсць штосьці, што, ну, не... Усё падабаецца чалавеку ў гульне, а вось гэты момант не падабаецца. Ну, і дадаюць мод для сябе. Няхай дадаюць. Я звычайна, нават калі ў гульне нейкая непрыемная ёсць рэч, альбо я бы жадаў ёй нешта даць, я нават пры гэтым ўсё роўна не карыстаюся модамі. Зноў жа, толькі калі я поўнасцю прайшоў яе, вось тады я толькі гатовы на гэта. Падаецца, я вельмі затрымліваюся зараз гэтымі калупалкамі на дарозе і не паспею нормально. Зараз зона пачне звужацца, а я яшчэ калупаюся. Я хацеў бы як мага больш нестабільнай энергіі сабраць. Давайте зараз сканцэнтруемся выключна на энергіі гэтай, нават калі будзе што збіраць іншага. Так, airstrip. Тебе можна? Там увогуле неяк аб'ехаць, праз багну неяк. Вось так. А ё-моё. Толькі не кажыце мне, што там... Блин, яшчэ і гэтая цемра. А ё-моё тут. Я ж машыну потым не знайду, так? Прыйдзецца ехаць. Мне патрэбна гэта энергія. Пайшла працаваць. Добрага табе дня. Добрага табе дня. Спадзяюся, каб быў такі мод, а? Каб яшчэ не чапалі на працы. Мара, а не жыццё. Так, вода. Мы не ожидаем в воду ехать. Объезжаем. Так, ты пойдешь со мною. Цудоўна. Нам патрэбна шмат гэтай нестабільнай энергіі, бо мы толькі дабраліся да гэтай новай зоны, і гэта новая для нас тып энергіі, які можна выкарыстоўваць для паляпшэння машыны. Мы ў паляванні за такімі. Так, зараз праз радыяцыю, але ненадоўга. Праз пагорак можна на дарогу выйдзем, і там далей папросцей павінна быць, да? Ой, так, выехалі, амаль выехалі. Ёсць, мы на дарозе. Зноў airstrip. Дарэчы, там... А, ладно, там не моцна важная рэч. Кайфы. Моманты, калі ты на дарозе, вось навокал анамаліі і музычка ў радыё. А ё-маё, і паляцеў. Вярні машыну, калі ласка, на падлогу. Ау. Эй, мой якар. Так, не-не-не-не-не, машина. Ай. Не. Покласти. Радиация сожрэ. Да и холера. Пустите в машину. Ты, Не-не-не. Бляха. Если знаете кропку. Да блин. Я могу меня пустить сегодня в машину, альбо не. Я не могу зайсці ў яе. Швара. Машина, покатились отсюда. Я же не могу трапить у яе.
Ладно. Так. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Так. Да бляха. А што мне рабіць у такім выпадку? Так. З'ядаем ежу. Нашай машыне зараз капзда наступіць просто, пакуль я тут тусую. Я магу тут паспрабаваць дачакацца, калі яно ўсё знікне, але ж гэта, ну, такое. Я магу неяк праз верх машыны, вось так. Вось так. О, зверху залезлі ў яе. Усё цудоўна. Машына ўся чырвоная, блін. З вашымі гэтымі. Ау. Мы яшчэ і зачапілі нейкую пачвару, блін. Так, машына ўся чырвоная, просто ушчэнт. Выязджаем адсюль. Гэта жесть. Я про твоё паведамленне трошки пазней пачытаю, добра? Зараз спробуем выбрацца адсюль, і як толькі ў гараж трапім, я прачытаю, добра? Куды ты паляцела? Я ж не кранула аэрострип. Ау. Машына заўсёды была ў такім чырвоным стане, вы не ведалі пра гэта. Мы прыехалі адразу ў чырвонай машыне. Гэта што? Ё-моё. Адчапіцеся. Што вы пачалося? Не-не-не, з вами я не жадаю никуда ехать. Ты? Где-то моя ворона. Так, добра. На повороте вось тут, дзесьці на гравійку мы павінны выехаць. Дзе яна? Проехали, мне падаецца. На разворот. Там нешта ёсць, да і халера з ім, я ўжо не буду гатова. Зараз яшчэ пачнецца звужэнне зоны і ўсё перадано. О, як прыгожа. Чакайце-ка, я магу? Гэта ж не анамалія? Это просто прыгоженька. Это просто прыгоженька. Добра. Я на харде гуляю, я не ведаю. Ну, я гуляю, по-моему, на звычайнай складанасці. Я не упэўнены, як паглядзець. Налады. Геймплей. Геймплей пресет, Pacific Drive. Ну, тут по типу самый стандартный досвід. Так. Добро. Десьці тут павінен быць ужо край зоны. Вось он. Давайте запускаем. И выезжаем отсюда. Вось он заціхацеў ужо. Мы яшчэ ў цемры, гэта мадыфікатар на гэтую лакацыю дакладна. То бок зараз ужо 11. Гэта пачакай. Так, гэта раніца. Дзень зараз, разумееце? Мы днём едзем. Просто на гэтай тэрыторыі вось гэтая цемра на мадыфікатар. Мы зараз вушкаемся тут у ёй. Так. Што гэта за аранжавая такая халера? Вельмі, блин, цікава, але няма часу правяраць. Няўжо аэрстрып на ўсю дарогу? І нават яшчэ трошкі. Просто едем. Ведаеце што? Просто едем. Опа! Добра. Жывы яшчэ. У нас адваліліся дзверы дзесьці. Альбо адчыніліся, не ведаю. Скрозь радыяцыю, скрозь цемру. Мінус ліхтары просто вырубіліся, добра. Я думаю, я ўжо зламаў іх. Убираемся, мы амаль мертвые. Убираемся. 10% здоровья. Амаль выехали, 9. Есть. Уф.
Ну, напрыклад, у другім сталкеры моды на баланс амаль неабходная рэч. Хаця б мясцовым пачварам крыху здароўя меншае зрабіць, бо інакш зброя як цацка адчуваецца. Імпакту амаль няма, усе ўпітваюць яе калі губка ваду. Так, але нават у такіх выпадках я не ставлю моду. Ну, як бы... Звычайна, ну, я просто не тоненька жорстка ў мяне пазіцыя з гэтым, таму просто не ведаю. Калі я гуляю ў гульню і яна... мне патрэбна мадыфікаваць, каб яе гуляць, гэта як бы памылка распрацоўшчыкаў. Але я лічу, што распрацоўшчыкі, ну, я заходжу заўсёды з таго, што распрацоўшчыкі любяць сваю гульню. І яны спрабавалі зрабіць як мага лепей. Нават нягледзячы на тое, што, ну, так, яны спрабілі зрабіць як мага больш грошай на ёй, неважна які праект, але яны лічылі, што яны так зробяць больш грошай. То бок у гэтым была іх стратэгія нейкая, правільна? І гульня атрымалася як атрымалася, таму што яны так жадалі. І я жадаў бы паглядзець, што яны жадалі зрабіць. Па тыпу, што вы жадалі мне паказаць. Вось прыкладна такое адчуванне, і таму я рэдка іх мадыфікую. Акрамя тых момантаў, калі я ўжо прайшоў, мне вельмі падабаецца і хочацца яшчэ. Не таму, што, ну, вядома, моды некаторыя выпраўляюць багі канкрэтныя, напрыклад, Dark Souls DS Fix, напрыклад, без якога Blighttown, гэта проста капзда нейкая, лагаючая. Але гэта вось такога плана, гэта хутчэй тэхнічныя штукі, якія блакуюць праходжанне гульні, іх няблага, я лічу, ставіць нармальна. І зараз я сказаў слова няблага. Не, насамрэч я лічу, што нармальна. Ставьце моды, баўце час, як вам падабаецца, галоўна, каб вам было весела. Галоўны пункт мой у гэтым. Ось, і я, звычайна, якраз таки люблю паглядзець, што мне жадае сказаць аўтар. Скажем так. Вось гэта. Так, давайте нашу машинку подвыключим. Я думаю, мы тут усяго начапляліся. Машина просто разваливается. Трэба ремонтовать усё. Так. Стальная панель амаль разваліўшаяся. Давайте адразу яе здымем. І ў рэгенератары гэта запихнем. У нас была замест гэтага іншая панель тут. Вось она. Так, эта панель пойдет сюда. Задние двери. Давайте... Ой, это я возьму. Поставим з регенератора. Регенератор наступная штука зараз для тих, хто не розуміє, що я роблю. Я запихиваю деталі, які пошкоджені у регенератора. Яны ремонтуються самостійно, поки ми катаємося. І ми відчуваємо добре себе до гэтага. Ось, і наша амаль розділбана повністю машина, насамрэч, зараз буде у неблагім стані, тому що некоторі деталі літерально як новенькі. Так. Передні частки. Headlighты. О, давайте, блин, это чем светло. Разряжаем аккумулятор. Так. Бампер можно заменить. Панель. Іншої панели у меня еще нема. Бампер забираем с собой. Двери берем у руки, так? Просто. Потому что, мне подается, некие двери можно докладно заменить. Вот это можно было бы заменить. Ну, в принципе, все двери попахивают тем, что их потребно заменять. Так, все двери ожидают быть заменены. Давайте хотя бы каля водителя. Вось. А то кіраваць машиной нешта, быть кіроўцай и при этом яшчэ и без дверы сбоку от себе нешта неяк неприемно. Так, берем бампер. І ўсё гэта позапихаем сюда назад. Ну, нормально. У прынцыпе, у нас там амаль усё разваленае, усе запчасткі ляжаць. Цалкам згодныя. Адзінае, што пачаў рабіць апошнім часам, ставіць наступны за сярэднім узровень складанасці, бо сярэдні нармальныя, то бок, як бачыць гульню распрацоўшчыкі, часцей сталі казуаліваць і спрашчаць. І яно ўсё мне не адпавядае таму, што хацелі аўтары, так думаю. Аэраграфія чму ранейшая. Так, у мяне такіх цэлы набор ёсць. І некалькі яшчэ. Я поўнасцю ў іх перарабляю. Вось яшчэ ў мяне засталося. Адзінае, я шукаю нейкі цёмны, у ідэале чорны колер, каб бэкграунд нармальна яшчэ зрабіць. А так ён карычневы.
Самая найлепшая пакуль камбінацыя, якую бачу. Наконт гэтага, вельмі залежыць ад гулян, я скажу. У мяне быў перыяд, калі я гуляўся толькі на самай высокай складанасці. Толькі на самай высокай складанасці заўсёды. У любую гульню. Вось. І я скажу, што ў гэтым, ну, гэта мне падабалася тады. І я не лічу гэта глобальнай там нейкай памылкай альбо нешта такое. Усё нормально, мне было весела. Самае галоўнае, мне было весела. І таму я лічу, што кожны павінен набіраць сабе складанасць на тую, якую, ну, на якой яму весела. І я разумею, пра што ты, Рудзі, яшчэ. Ёсць такая асаблівасць. У некаторых гульнях ёсць механікі, якія на сярэдніх і нізкіх складанасцях не выкарыстоўваюцца, калі ты на іх гуляеш. Яны вам не патрэбны. І тады вы атрымліваеце, калі гуляеце ў яе, вы нават не ведаеце, вы можаце ведаць пра гэтую механіку, але не разумееце, навошта яна вам. Вы проста не карыстаецеся. Вось. І праходзіце без яе і адчуваеце сябе абсалютна цудоўна, і вы добра бавіце час. Але калі потым вы разумееце, што, блін, якая ж крутая гэтая механіка, і вы прапусцілі яе толькі з-за таго, што вы гулялі на больш нізкай складанасці, вось тады пачынаецца дысананс. Вось. Таму некаторыя гульні варта гуляць на больш высокай складанасці, у іх гэта нармальна працуе. Некаторых гульнях варта гуляць на, ну, сярэдняй, трошкі больш высокай. Рэдка, ну, ніякай праблемы не бачу з нізкай складанасцю, але проста хутчэй за ўсё вы некаторыя механікі ў гульне проста не будзеце выкарыстоўваць, асабісці калі іх шмат. Так, наша машынка ўжо ў лепшым стане. Давайце-ка это ремонтны набор гэты пакладзем назад. Смецце наше паўкладваем усё вось гэтае барадатае. Накапілася якога. Так, ёсць. Што я? Ёсць. У некаторых гульнях на высокіх складанасцях ідзе дысбаланс, напрыклад. Самы відавочны варыянт, ну, для тых, хто ведае Call of Duty. Для тых, хто гуляў у Call of Duty на максімальнай складанасці, можа быць любую частку. Я не ведаю, я пасля першага Black Ops ні ва што больш не гуляў у Call of Duty, але гэта гульня, якая не збалансавана навокал гэтага самага, навокал сваёй высокай складанасці. Распрацоўшчыкі ніколі не ведалі, што яны робяць, калі яны рабілі яе. Таму што там абсурдная сітуацыя атрымліваецца, але зноў жа я гуляў, і мне было весела. То бок, ну, як бы... Калі вам ёсць жаданне штурмаваць адзін пакой на працягу 40 хвілін, які прабягаецца пры любой іншай складанасці, проста наскрозь, то вы можете гэта рабіць. Вы можете на любую гуляць складанасці, на якой вы лічыце зручна. Гэта залежыць ад гульні, а проста абірайце тое, што вам комфортна. Гэта важна вельмі. У асабістасці ёсць яшчэ разбежка паміж гульцамі. Мы, як бы, ну, я сябе лічу, што я, як бы, у гульні даўно гуляю, так? А ёсць новыя людзі, якія толькі пачалі гуляць, так? І для іх, насамрэч, нізкая сярэдняя складанасць абсалютна нармальная, я лічу. Вось. Адзінае, што, зноў жа, справа ў тым, што, напрыклад, вы можете падумаць, ну, вось, гэта 15 гадоў, вось яму складанасць папрасцей. Не, гэты хлопец, хутчэй за ўсё, там, або дзяўчынка, яны ў гульнях прыкладна, ну, блин, з дзяцінства, з 3-4 гадоў, яны маюць досвед не значна менш, чым наш. Але ёсць гульцы, якія, ну, літаральна толькі гэта новае для іх хобі. Альбо яны гуляюць рэдка, вельмі рэдка, раз у 2 гады, там, 3 гады нешта пачынаюць гуляць. Патронаў хапала, не хапала, але кожны патрон быў пралічаны. Ну, толькі хедшоты, толькі... Самае складана было штурмаваць пакоі, у якіх ты забегаеш, ну, за механікі Call of Duty ты павінен першы прарвацца ў пакой да трыгера, каб твае сябры пабеглі з табою. Вось, каб яны маглі прыкрыць сябе агнём. То бок ты заўсёды наперадзе ўсёй атакі, так? І на максімальна высокай складанасці некаторыя пакоі пабудаваны так, што ты забегаеш і ў цябе страляе 10 чалавек адразу. Пакуль ты бяжыш, ты 30 хвілін спрабуеш дабегчы да аднаго шкафчыка, за якім можна за адну шафу маленькую, за якой можна схавацца хаця б ад першага набору куль, так, каб яны пачалі перазаряджацца. І вось ты паўтараеш гэтае дзеянне як прыдурак да такого моманту, пакуль табе не пашчасціць. Гэта было ў адным з Call of Duty, на той момант ён быў плюс-мінус апошні. Ось, і можна было доўга там дзяўбацца, канкрэтна ў гэтым моманце.
Вось. Я сам думаў, што калі я пачну браць больш складаны, то ўсё ўпрэцца ў простае. Больш хп у ворагаў, менш у цябе. Але я пачаў вось хоць адчуваць ад гульняў імпакт. То бок яна пачала мне супраціўляцца і не даецца проста так. Праз некаторыя ўжо нават думаю, што калі б я пачаў іх праходзіць на сярэднім, я б проста меў пра яе іншае меркаванне, хутчэй усяго горшае. Гэта ёсць такое. Ну, вось тое, што я спрабаў, ну, так. Калі вы адчуваеце, што вы сумуеце ў гульне, паспрабуйце паставіць больш высокую складанасць. Вы можете прыйсці да двух момантаў. Ну, па свайму досведу скажу, можна атрымаць два моманты. Гэта альбо вы заб'еце нахрен на гульню, таму што яна складаная, і вы проста будзеце адчуваць, што вы марнуеце больш часу на яе. Вось. Альбо наадварот, вы адчуеце, што у гульне ёсць шмат механік, пра якія вы не ведалі, якія варта было б выкарыстоўваць. Быў час, калі ўзроўня складанасці не было. Было проста адна складаная гульня і іншая нейкая простая. Ну, было, але гэта было... Узроўні складанасці з намі даволі хутка з'явіліся. Ну, яны, скажем так, адсутнасць іх гэта меншую частку гісторыі гульняў, ну, геймдэва. То бок, ну, 10... Ну так, уже менш паловы атрымліваецца. То бок 10-20-25 гадоў гэта працягвалася, і потым пачалі дадаваць ўзроўні складанасці, таму што так больш зарабляецца грошай. У цябе пры ўзроўні складанасці былі даданы так, каб больш гульцоў магло паспрабаваць вашу гульню. То бок не толькі тыя, хто жадае, ну, скажем так, аднаго экспірыенса. Некаторым складана проста гэта рабіць, для іх з'явіліся лёгкія ўзроўні складанасці. Некаторым гульцам хацелася, наадварот, ад вашай гульні быць больш складанай. І таму пачалі дадавацца ўзроўні складанасці, каб зацікавіць большую аўдыторыю. Падвысці ахопы, грошыкаў больш зарабіць. Вось, і вось адсюль і палезла. Пятая карпорацыя, а? Так, ладно. Колы. В прынцыпе, мы што, у нас машынка так-то. Яна толькі што развалівалася, а зараз ужо просто цуд. Стальная панель, без якой мы можам жыць. Імпульсны гэты хлопча, давайте яго забяром. Ён нам вельмі дапамагае вось гэты бампера. Ён робіць імпульс лім-энергіі і бароніць нас ад атакі, напрыклад, тых жа абдактараў, якія паспрабуюць нашу машыну спіздзіць. Выбачце. Так, хоць жывем. Мне падаецца, я насамрэч, можа быць, за гэты заезд і набраў неабходную колькасць на свой рухавік новы. Дайце-ка. Рухавікі. Не хапае газавых цыліндраў. Яшчэ крысталікаў. Ну, ўжо менш значна. Мы, ў прынцыпе, можам дабрацца да гэтага. Можа быць, нават на гэтым стрыме. Ёсць верагоднасць такая. Так, у нас набралося яшчэ энергія рознай. Таму мы можам сабе паляпшэнне зрабіць. Junction рестабілайзер. Добра. Пашыраны рэгенератар матэрыі. Нам яшчэ да яго далёка. Декавент. Окей, пропускаем. Я казаў пра інструменты. Давайте... плазменны рызак. Мой лепшы сябра зараз будзе. Блин, адчапіся. Вось он, рызачок. Кайфы. Што у нас яшчэ ёсць? Плазма на гэтыя рызакі патрэбна. Ну, мы будзем паляваць на плазму тады. Зрабіў сабе яшчэ адзін рызак, пакладу яго у машыну. Зараз мы пачалі іх рабіць, і мы будзем, я зараз усю плазму, якую толькі буду бачыць, я буду збіраць. Я магу сабе паляпшэнне яшчэ на молат зрабіць. Мне хопіць? Не хопіць, пашкоджаная энергія. Карабка, забыўся. Так, термальный вакуум, что такое? Я толькі зараз зразумеў. Ведаеце што? Мне падаецца, гэты хандвак, ён не толькі для таго, каб збіраць... Блін, я ўвесь гэты час. Ведаеце прадметы, якія з падлогі разбіраю кожны раз? То бок я раздзяўбаў, напрыклад, машыну разабраў. У нас для гэтага і рэчы спецыяльна, прадмет ёсць.
пыласос. Ён не толькі для таго, каб лямпачкі выдзіраць са спецыяльных аб'ектаў, ён для таго, каб, блін, збіраць іх з падлогі. Я толькі зараз гэта зразумеў. Мне літаральна зроблены інструмент, які спрашчае мне жыццё, і я ім не карыстаўся ўвесь гэты час. Двое дурны. Я згоден, усё залежыць ад канкрэтнай гульні. У некаторых высокая складанасць выклік твайму майстэрству, дзе-недзе магчымасць адчуць гульню па-новаму на другое праходжанне. Але ёсць такія, дзе высокая складанасць дрэнна збалансавана і гульня адчуваецца проста душнай. Так? Так. Вось. Вельмі вялікая розніца паміж высокай складанасцю на гэтым самым у тым жа Doom новым, ну, новых вось гэтых новай ітерацыі Думаў і Call of Duty. Вы таксама будете штурмаваць адзін і той жа пакой шмат разоў. Вось толькі ў Doom вы вывучыце пакой спецыяльна таму, што ён зроблены літаральна пад вашу высокую складанасць. Вы выкарыстаеце ўсю зброю, вы будете жангліраваць зброяй у адным пакоі як майстар. Вы будете просто лётаць па гэтаму пакою, вы вывучыце ўсе, дзе ворагі калі з'яўляюцца, у якім парадку іх лепей забіваць, што лепей выкарыстоўваць. І да якіх патронаў лепей бяжаць і калі выкарыстоўваць сваю бензопілу, напрыклад, каб атрымаць сабе новую пачку патронаў. Ачмурянейшае адчуванне. Call of Duty ты забегаеш у пакой і спадзяешся, што цябе за гэтае, пакуль ты забегаеш у пакой, не заб'юць адразу, не заб'юць імгненна. Ты спрабуеш не змагацца з ворагамі, потому што у Call of Duty шмат дзе ворагі бясконцыя. Вам патрэбна, вы не можаце забіць іх усіх, таму што патроны скончацца. Вам патрэбна запускаць триггер наперадзе заўсёды. І канкрэтна толькі триггер. Ваша мэта прабегчы за пэўную кропку небачную у пакоі, каб вашыя саюзнікі прасунуліся далей у пакой і падтрымалі вас агнём, і ворагі раптоўна пачнуць паміраць. Яны лёгка паміраюць потым. Ваша задача нейкім чынам праштурмаваць пакой так, каб патрапіць у дальні яго край, каб вашыя саюзнікі вам, хаўруснікі вам дапамагалі. Вось такая прыкладна, вось такая розніца ў геймплеі. Пры гэтым большую частку вы сидзіце проста дзесьці за шафай, каб вас не забіла. Так, гэта газовая гарэлка, якая можа адрамантаваць эфектыўна. Давайте палепшаны ремонтнік гэта. Нам часцей і часцей прыходзіцца рамантаваць машыну. Таму яго возьмем. Што у нас яшчэ ёсць? Вось гэтая рэч хутчэй усё пойдзе для паляпшэння. Я просто возьму яе, каб блюпринт быў. І вось... гэтага няма пакуль. Добра. Інструменты пакуль таксама. Флэрганы... Во, вось гэты ліхтарык яшчэ новы. Сам можа быць карысным. На дах можна прычапіць. Але ж у мяне там месца няма, так? Ну добра, давайте сабе яшчэ пашукаем нейкі варыянт. Арміраваныя дзверы, арміраваныя панэлі. Давайте арміраваныя панэлі пачнём рабіць. Няхай адчыніцца новая штука. Так, і што патрэбна на арміраваныя панэлі тады, калі мы іх ужо можам рабіць? Вось гэтыя крышталікі, блін. Гэтыя крышталікі мне патрэбны для майго рухавіка, таму мы не будзем рабіць ніякіх арміраваных панэляў. Tardigrade count increasing. Так. Што за tardigrade? Не ўпэўнены. Колькасць вырастае tardigrade. Мы праходзім зараз 150 TPM. Я бачу? Не, усё ў парадку. Яно ўсё ў правільных параметрах. Блин, мне падаецца, гэта паведамленне з мінулага, з таго моманту, калі тут выбух адбыўся. Так. Што, у нас ёсць асаблівасці? Дык я ж ведаю, у чым асаблівасць ужо. Давайте тады бяром. Калі круцім нашу сторону. Вось, калі круцім, то ліхтарыкі пачынаюць зацемняцца. Правильно? Правильно. Ну і цудоўна. Які фікс? Замена ліхтарыкаў. Добра? У нас ёсць он дзесьці. Усё. Добрай табе працы, Рудзі. Добрага табе дня.
Цудоўна, у нас у машыны ўвогуле ўпершыню за ўвесь час у нас ніякай асаблівасці не засталося. Наша машына ў ідэальным стане, нічога ў ёй там не адвальваецца, калі яна едзе. Ну, у сэнсе там анамаліі ніякія не здараюцца з ёй. Так, у нас ёсць яшчэ час на адзін заезд, і паедзем зараз адразу па місіі. Зараз сюжэтка будзе. Мне яшчэ апошнія патрэбны ліхтары. Ліхтары. Ты? І дзесь у нас у шафе быў яшчэ адзін. Пакладу яго таксама ў машыну. Няхай будзе. Ёсць. Ежы малавата. Вельмі мала ежы. Я зараз як спрабаваў машыну ў лесе там, і ежы амаль не засталося ў гэты момант. Вельмі непрыемна. Дарэчы, яшчэ адзін момант. О, ліхтарик гэта можна палепшана зрабіць. Так. Вось гэты ліхтарик возьмем, я яго складу пакуль выкарыстаем тыя спрошчаныя версіі. Ну, ўсё, што магчыма, каб яны проста пазбавіцца ад іх. А потым я буду выкарыстацца новай ітэрацыяй гэтых ліхтароў палепшаную. І апошняе, штосьці ў мяне яшчэ новае з'явілася, правильно? Вось гэты ремонтнік. А, яйкі патрэбны з балотаў. Блін, мне іх шкада. Я пакуль не буду яго рабіць. Альбо зрабіць адзін і сабой навазіць. Бо мы зараз паедзем невядома ва што. Давайте зробім адзін. Там жа больш нічога незвычайнага такога не патрэбна. Так, усё астатняе ў парадку у нас, астатняга да халеры. Няхай таксама будзе ў машыне. Блін, яны ўсе пачынаюць займаць месца нейкага. Просто дурную колькасць. Вось ён ремонтнік. А, дарэчы, ён жа ремонтнік, у мяне ж ёсць прынцып, я ў правую частку кладу такія рэчы. Ага, і куды я іх пакладу? Блін, гэта Gold Shell, які ў ваду А, я ж магу ў ваду пакласці яго, у мяне ж літаральна кранік ёсць з вадою. Мне патрэбна абавязкова ў мора ехаць. Давайте. Дакруцім яго. Да гэтай рэчы, як адчыняць гэтыя арэхі, я даведаўся толькі праз падказкі ў інтэрнэце. Таму што я зрабіў тое, што павінна было іх адчыняць, але як апынулася, проста патрэбна гэта значна больш рабіць. А, у іх здароўе злева знізу ёсць, і яно зніжаецца, калі ты робіш правільна. То бок я не зразумеў проста, куды глядзець. Я насамрэч на правільным шляху ўвесь час быў. Постер. Цудоўна. Давайте постер павесім. Да яго можна прычапіць так. На бачнае месца. Я ждаю на бачнае месца. Давайте сюды, няхай будзе. Окей. Цікаво. У меня подозрение, что у меня зараз у другой шафе яшчэ пачне месца скончвацца і прыйдзецца паляпшэнне рабіць. Добра. Было паляпшэнне для нашага касцюму супраць радыяцыі. Давайте яго возьмем. Вось оно. Ачму ранейшы. А з электрычнымі як справы, іх патрэбна было, як я і херачыў праз электрычнасць, іх патрэбна было проста больш херачыць электрычнасць. Вось і ўсё, проста больш. Тое, што я рабіў, толькі больш. Адзіны нюанс яшчэ з воднымі, нельга іх, ну, дождж не дапамагае. То бок іх патрэбна піхаць у ваду. Так, вось гэта яшчэ фізічнае пашкоджанне. Давайте яе. Менш верагоднасці памерці было. Рознае паляпшэнне. Ну і ладно. У прынцыпе, гатова. Адзіная шкада ежы няма. В прынцыпе, мы можам ехаць далей. Што мы яшчэ забылі? Запаўніць паліва і са сметніцы забраць рэчы. Усё, цудоўна. 2 гумы. Дзякуй вялікі, сметніца. Заўсёды можаш мяне падтрымаць маральна.
добра. Мы адчынілі зараз гэтую дарогу, але як апынулася насамрэч... Блін, там зараз шторм. Гэта можна дрэнна скончыцца. Ну, выбару не вельмі шмат, таму едзем усё роўна. Мы можам, вядома, у нейк вось тут патусіць, напрыклад, альбо тут пааткрываць нешта. Але па выглядзе нам трэба вось сюды ехаць. Будем просто... Мы поедем скоро шторм. У нас выбора не остается. Так, заполняем палево. Заряжаем батарейку. Ну там амалия на полную, мне просто лянут на уже доставать. Я думаю, ничего дрянного не будет. Так, и... Зарядить батарею. Есть, поехали. Блин, сзади. Задом двери забыл зачинить. Оп. Поехали. Не ў правильным парадку раблю, але ніхто гэтага не бачыў. Ну хоць днём поедем трошки, а то у нас... Мне неяк трапляе так, што ў самае цікавае месца я прыязджаю ўноч. Дарэчы, мне падаецца, на місію мы ўсё роўна ўноч прыедзем. Я бы жадаў паглядзець на гэтай лакацыі ну, днём увогуле. Асабіста сюжэтная вось гэтая прыгожая сцяна, там праз якую мы праязджалі. Вось гэта ўсё. Круто вельмі. Едем у мінімальную колькасць ітерацый, то бок мы едем вось сюды па шассе, максімальны просто прорыў наперад, а потым сюды і потым сюды, то бок у нас усяго 3 лакацыі. Пры гэтым мы не затрымліваемся максімальна, спрабуем. Мы збіраем у асноўным нашыя ну, рэсурсы нам... Пагоні за рэсурсамі ў гэтай лакацыі ўжо не будзе. О, да тут увогуле прамая лінія. Будзем зазіраць у гэты самае, усё яшчэ ў навуковыя станцыі. Будзем паляваць на плазму. Дарэчы, вось плазма нам патрэбна, таму што у нас ёсць плазменны рызак і плазменны рызак. А, чаму ранейшы просто? Дарэчы, ты у нас просканаваны? Падаецца, што не сканаваў да гэтага. Так, гэта не навуковая? Не навуковая, едем далей. Электронныя вышкі, якія на якіх маланкі херачаць. Вось там, звычайна, ёсць плазма, і плазма нам патрэбна для плазменнага рызака. Вось за ёй мы і ходзім. Опа, панелі. Панелькі, пра іх я забыўся. Іх нам патрэбна. Я зараз пыласосом скарыстаюся, дарэчы. Каб гэта ўсё не збіраць. Опа, зараз набіраемся. І электроніку яшчэ дапілім. Опа, ізненько. Цудоўна. І зараз пыласос. Правильно? Увесь гэты час я мог рабіць вось так. Я здагадаўся толькі зараз. Гэта, блин, пыласос. Чаму я раней не дадумаўся да гэтага? Это літаральна просто пыласос. На жаль, ён бы тады зламаўся значна раней. У нас яго не тое, каб шмат было і так. Пайшлі забяром гэтае самае. Так. У нас новый... рызак быў. Так, где рызак новый? Вось ты будзеш у нас з сабою. Пыласос таксама амаль разламаўся. Але у нас ёсць запасны. Таксама цудоўна. Мне ў Blade of Darkness сістэма падабаецца. Там няма класічных узроўняў складанасці, але гульня намагаецца зрабіць, каб тое праходжанне было забіў, захаваўся, памёр, загрузіўся. Ты падыходзіў да кожнай новай бойкі з асцярожнасцю. Робіць яна гэта проста, але не душна. Не абмяжоўвае колькасць слотаў для сейваў, але кожны раз, калі ты захоўваешся на ўзроўні, гульня паніжае твой ранг, які пішацца ў назве захавання.
Ну, в принципе, неплохой вариант, да. Типа такое наказание без наказания. Ну, просто показчик твоего скоро, скажем так. Респекта твоего, який ти згубив в этот момент, коли ти так говорив. Давайте виїжджати, а то РДС зараз пожере нашу машину. Тобок нічого такого. Ну, ти якби, коли ти готовий до такого, то ніяка проблема. Тебе гульня не тільки моцно наказує. Але некоторым вельмі не падабаецца, наадварот, якраз таки такі падыход. А некаторыя людзі лічаць, што гэта, ну, абразліва. Вось. Што я не вельмі ўспрымаю, мне трошки пофіг, але штосьці ў гэтым ёсць. Ну, як бы ў гэтай думцы, што гэта можа быць для кагосьці абразліва, выбачаюсь. Акрамя як там, ён нідзе больш не бачны і ні на што не ўплывае. Спачатку ты герой, потым нешта крыху менш ганаровае, а калі ты занадта шмат захоўваешся, то можна дайсці да тытулу баязліўца. Ну, як бы. Ну, уже я такі, ну і ладно, ранг і ранг, халера з ім. Не то, каб я его... Калі б я збіраўся яго перад кімсьці паказваць, наколькі я круты, то тады бы мяне гэта чапляла. Але, ну, ганарыцца рангам у відэагульнях, гэта, ну, калі ты ўжо там, не ведаю. Не крыўдзіцца на тое, што ты не самы ачмурэны чэл, і цябе не хваляць, ну, я не ведаю, я нічога на гэтую тэму не адчуваю. Ось. Але зноў жа, людзі розныя бываюць, камусьці гэта прынцыпова. Доўгі тоннель нейкі. Літаральна ўся мапа гэта амаль увесь гэты тоннель. І гара. Бывае Ілон, ну вось. Не, дарэчы, чуў ад увогуле даволі такіх, ну, адэкватных рэпарцёраў. В асноўным ад амерыканцаў чуў. Але, зноў жа, я не ведаю. Опа, ардаўскі грузавічок, і там, звычайна, шмат чаго цікавага. Спыніся, калі ласка. Арда Инвестигейтор, вось он. Гэта просто жалезныя. Ну, іншыя чэлы рагаталі. Так, і вось, ну, гэта ўвогуле для мяне канцэпт, як канцэпт нават, просто незразумела абсалютна. Гэта, тыпу, калі гэта дасягненне не тваё, то на халеры яно табе патрэбна. Ну, гэта наколькі крохкае гэта трэба мець. Каб, ну, спрабаваць праз гэта сябе прасунуць. Але ёсць, ну, цэлая праслойка такіх гульцоў, каб вы разумелі. Просто ніхто не прызнае, тыя, хто так робіць, яны не прызнаюцца. Ну, вось у чым справа. Вы не часта такое чуеце. Гэта вось гэта штука трапіла ў навіны, але такіх гульцоў да халеры, якія плацяць іншым людзям, каб яны гулялі за іх, каб потым паказваць, казаць, якія яны крутыя ў онлайне. Не разумею, абсалютна не разумею. Таму што, ну, блин, по типу на халеру. Ось, але, ну, ёсць, то бок людзі бачаць у гэтым сэнс. Гатовыя грошы вялікія за велізарныя за гэта плаціць. Значыць, рэальна гэта патрэбна. Пры гэтым Маск яшчэ такі прыклад не самаўдалыя. Ёсць рэальна людзі, якія плацяць, калі ў іх у саміх грошай не вельмі хапае на гэта, блин. Вось, не той чэл, які проста выкінуць грошы куды-небудзь. Не-не-не, людзі сур'ёзна да гэтага ставяцца. Вось. І вось гэты канцэпт у мяне больш за ўсё здзіўляе. То бок чалавек гатовы плаціць зарплату іншаму чалавеку, каб ён не рабіў за яго працу, а самому пайсці пагуляцца. Не, ён плаціць іншаму чалавеку, каб ён гуляўся за яго ў гульні, каб казаць, што я яшчэ, бачце, яшчэ ў гульні паспяваю гуляцца, калі працую. Блін, ну, я не ведаю. Я не разумею. Так, на выезд едем. Блин, RS3 простягнулся на всю дорогу. Давайте слева объедем. Когда даю до дорослый мужик, струк волоса такое. Ну,
Я кажу, гэта дарослыя, ну, гэта робяць дарослыя людзі, звычайна. Я пра такія гісторыі уж у велізарнай колькасці чуў пра Кітай, ну, што кітайцы такім займаюцца. Вось, але, ну, у еўрапейцаў таксама, ну, у еўрапейцаў, амерыканцаў ёсць такі фенамен. Ён як бы не толькі рэгіянальны, просто у кітайцаў гэтага больш падаецца. Крэдыт на эльфа 80-го ўзроўню. Вось, так, гэта літаральна. Ну, пра кітайцаў, калі казаць, літаральна чалавек гатовы ў даўгі залезці, каб у яго у ММОшцы, альбо там у мабільнай гульне, у асабісце ў мабільных гульнях, яна вельмі ну, рынак мабільных гульняў у Кітаі проста гіганцкі. І яны плацяць грошы, каб людзі гулялі за іх у іх мабільныя гульні. І пры гэтым яны і так набываюць усе бустэры, якія толькі магчыма. Так, з электрычнасцю тут ніякіх зносін не маем на гэтай тэрыторыі. Пад збяром энергіі, але не шмат. Вось на гэтай лакацыі толькі возьмем і ўсё, пойдзем далей. Згодны, але не думаю але на думкі прасцей узровень гульні цалкам без ахоўвання гэта сістэма наводзіць. Яна насамрэч крыху цікавейшая атрымліваецца. Калі б ты там яшчэ не паміраў у пэўных месцах, просто таму, што крыху няўдала скокнуў праз якую прорву. Так, але ж, зноў жа, калі агульная кідае выпрабаванне, гэта цудоўна. Ну, і ты можаш яго выканаць, пры гэтым табе яна цябе неяк не абмяжоўвае вельмі моцна. Так, у нас тут... Блин, я думаў, станцыю гэтую зазірнуць злева, але халера ведаць, што? Халера з ёй, паехалі адсюль. Электрычнасці мы зараз увогуле ніякіх зносін не жадаем мець. Што там за чырвонае такое? Паліўная станцыя злева. Опа, яшчэ. Блин. Не, давайте пакуль рызак свой пакінем, каб ён выжываў просто, каб сюда можна наступіць. Так, поворот налево тут. Аккаунты ў танчыках набываюць. Так. Вось прыклад такой жа штукі. Ну... типа паказваць, які ты круты. Ну, гэта рынок велізарны. Кітайцы, не думайце, што... Я сказаў, што кітайцы просто велічэзны рынок, але не думайце, яно паўсюль. Такіх гульцоў да халеры, якія набываюць штосьці проста, каб паказаць, якія яны... Ну, просто так. Але я не ведаю, як ты можаш адчуваць ад гэтага, ну, задавальнення. Ну, гэта... ну, в прынцыпе, гэта ў пэўным сэнсе самым падман, але ж ты потым, што, да іншых людзей ідзеш і паказваеш ім свой аккаунт. Гэта наступны крок, гэта туды гэта ўсё вядзе. Як бы. Што там жоўтенькае такое? Блин, распаўсюджваецца. Аномалія спрацавала. Давайте пойдем отсюда. Забираем просто якорь и едем отсюда далее. Почекайте-ка. Не, все нормально. Я думал, я нечто не бачу, куди нам далее потом. Зараз на паузу поставлю, прочитаю. Прабіццё ў крэдыт пад 20%. Але неяк нармальна ставіўся да гэтага, бо чалавек хоча адразу на высокіх узроўнях гуляць, але каб замест цябе гулялі. Ну, набыццё аккаунта, па-мойму, прыкладна туды жа, але зноў жа, я ж не, ну, як бы, я не карыстач, я гэтага не разумею, таму я ні халеры на гэтую тэму сказаць і не магу, так-то паўнавартасна. Вось, я не могу сказать, что мотивует таких людей, потому что, ну, як бы я не могу залезть в их психику. Ну, не веду. Машина, прийди в порядок, калі ласка. Шторм одразу у нас з'явився, зрозумів. Спробуємо виїхати отсюди. Шторм у який бок іде? Ну, можемо, в принципі, з'їхати, так. Так, просто валим отсюда, потому что с этим штормом мы машине больше нашкодим. Блин, есть еще электричность. Там нечто за электричностью модификатор тут есть. О, блин, лево-право. Заехали в аномалию. Не-не-не, не на это, не наезжай на это. Аномалия лево-право. Мы губляем контроль над машиной. Наступная аномалия. Это самое, просто паскаральник. Які у нас у выніку вельмі хуткая, бесконтрольная машина. Вось такая, блин, проблема.
зусім не круто. Так, дайте-ка я пачытаю яшчэ. Пятрович не зразумее на працы, калі ты без новага танчыка. Ну, блин, павага ад бро, гэта важна. Рудзі неяк распавядаў, што з кімсьці апаў перса і па чарзе пасменна. Ну, гэта яшчэ плюс-мінус. Ну, у WoW грындовы, ну, блин, можа зараз я іду якраз-такі ў тэрыторыю, дзе я магу гэта паразумець. У WoW, калі не падабаецца працэс, ну, я так бы сказаў, не гуляю WoW, але праблема ў тым, што калі вы гуляецеся сябрамі, так, персонажа, ну, асабісці ў класічным вове, у старым, калі вы жадаеце гуляць разам, вам у ідэале быць на адным узроўні, альбо быць усім максімальнага ўзроўня, гэта выпраўляе праблему. Таму, каб пагуляць з бро просто так, у вас атрымліваецца, вы патрэбны дабрацца да контента, які вы можете рабіць агульна. А для гэтага ваш сябар, ну, калі у вас не хапае часу, ён можа дапамагчы вам дамацаваць персонажа да такого ўзроўня, каб вы разам маглі пагуляць. Вось тут я магу гэта зразумець. Вось. Автоп, буду ли я гуляць у Death Stranding 2? Я бы жадаў, ну, агульна я дакладна буду. Пытанне, калі. Я там не ўпэўнены нават, калі ён выходзіць, калі шчыра. Я ведаю, што ён выходзіць, але вось, ну, там, можа ён заўтра выходзіць, а я пра гэта не ведаю, такое магчыма. Так, давайте, блин, мне... Давайте плазменный рюкзак еще что-то скористаю. Панельки позабираю. Электронику, першую чергу электронику треба забирать. Ось она. Гульцы у WoW, звычайна, не гульцы ў гульні, а гульцы ў WoW, і ўсё. Такая там гісторыя як з танкамі. Ну, звычайна так. Але, ну, я скажу так, гульцы ў WoW, звычайна, гульцы ў асноўным у WoW. То бок, ну, 80% часу гэта гульцы просто толькі ў WoW. І ні ва што іншае. Блин, моя машина. Кинь мою машину на месте. Не кранай, мое. Не з того боку забігаю машину. Я ж веду свою машину, як і 3 пальці. Ось, то бок я планую пагуляць у Death Stranding, і магчыма на стрымах, магчыма. Я яшчэ пакуль не вызначыўся. Бо гульня такая, скажем так, у мяне ёсць назіранне з гэтым самым онлайнам на гульнях. Калі я гуляю ў гульню, якая на 90 там гадзін, і павольненькая, нейкая, без нейкіх падзей, то звычайна онлайн на стрымах падае. І, ну, гэта я так магу просто сядзець і калупацца ў такой гульне, і мне будзе весела. І таму атрымліваецца, як бы на стрымы я магу пакінуць нешта іншае, сам сядзець праходзіць да стрыму. Ось, з іншага боку, ёсць аматары канкрэтна вось такіх гулін, і ім цікава. Ось, просто я думаю, што Death Stranding 2 будзе цікавы людзям першыя 20 гадзін. А не ўсе, там, я не ведаю, колькі яна будзе другая Death Stranding па памерах. Ось тут такая трошкі дылема. Пры гэтым, ну, я для сябе дакладна ўпэўнены, што я буду гуляць. Гэта нават не пытанне. Машин навалено. Объедем. Плюс я планую пасля Pacific Drive прайсці... Я не знаю, я не ведаю, калі... Можа хтосьці дату па выхаду падказаць у Death Stranding другого? Можа я неяк распланую, што я магу ўвогуле з гэтым зрабіць. Бо ёсць яшчэ некалькі гулін, якія вось хацелася б пагуляцца, і, блин, я там не ведаю. Hollywood Animal выйшаў ужо альбо не, блин, яны яго адкладалі некалькі разоў, і я ўсё не чакацца яго не магу. У выніку вырашыў праходзіць тое, што, ну, як бы, вось, напрыклад, Pacific Drive, які адкладваўся яшчэ невядома колькі. Так, панелі гэтыя таксама нам патрэбны. Давайте заберем их. А сам рашэнне нам патрэбны, вельмі. Свінец. Там яшчэ нешта ціхаціць. Вось оно. Панелькі гэтыя. Вось. Ацягваем кіроўцу ад кіравання? Не, нормально. Это ж гульня ў працэсе. Мне патрэбна сканцэнтравацца тут толькі ў момантах, калі у нас гэта самае. Ну так, можа быць, я дакладна не самы уважлівы зараз кіроўца, таму што я, як бы, ну, у чаце сяджу.
Вось, але ж гульня, у прынцыпе, не вельмі ад мяне патрабуе зараз быць супер важным. Даецца нормально. Бо што я большую частку часу збіраю рознае смецце. Выязджаем адсюль. Ну? Я ледзь не памёр? Да не, ўсё пад кантролем. Мне таксама вельмі спадабалася, але мне здаецца... Так, зараз машынку аб'еду. Але мне здаецца, гэта добрая гульня для праходжання, але, магчыма, дрэнная для стрыма. Яна не толькі каб дрэнная, гэта проста такі стыль стрыма, што не ўсім можа спадабацца. Ну, я разумею, што гэта не вельмі... Death Stranding дзіўная гульня, ну, першая дакладна. Вось. Яна дзіўная, яна кайфовая для мяне. І гэта гульня, якую я не магу парэкамендаваць усім. Пры гэтым у вас у пэўныя моманты проста кіно пачынаецца. Ну, калі ўзяць, у прыклад, першы Death Stranding, у вас першы пачатак гульні, вы, у прынцыпе, па тыпу 10-15 минут, 15 хвілін гуляеце, і прыкладам 3-4 гадзіны вы глядзіце кат-сцэны. Вось, то бок гэта як кіношны стрым. Пры гэтым, разумееце, калі кат-сцэна ідзе, я звычайна маўчу. Спецыяльна, каб самому пакайфаваць ад кат-сцэны. Плюс яшчэ даць вам магчымасці, ну, ёй таксама за ёй пасачыць, таму што мае каментары у гэтым моманце я лічу зусім не абавязковыя. Вы як бы можете самі паглядзець, пры гэтым калі тэрмінаў накідаюць яшчэ, ну я не ведаю, гэта будзе дзіўна даволі. Гэта будзе 2 гадзіны маёго маўчання. Мы глядзім кат-сцэны, якія ўсе на ангельскай будуць, хутчэй за ўсё. І я потым вам спрабую патлумачыць, што мы глядзелі в апошнія 2 гадзіны. Разумееце? Гэта будзе вельмі дзіўныя стрымы. 26 чэрвеня. Ага, ну яшчэ час ёсць. Так, з Expedition 33 тое самае будзе, думаецца. Expedition 33, блин, мне гэты назву ускаквае ўжо не першы раз. Дарэчы, з новага цікавых крутых гулін Repo выйшла. Калі вы не ведаеце, маленькая гульня выйшла 2 тыдні таму. Камбінацыя Little Company і Moving Out, альбо Overcooked, калі вам знаёмы Overcooked, карацей, ёсць падобная гульня Moving Out, дзе вы спрабуеце па-дурному вынесці ўсе рэчы з хаты і пераехаць. Зараз я Expedition 33 гулю. Вось, аж мурэна весела, учора паспрабаваў сябрамі, вельмі крутая. Expedition 33, гэта JRPG-шка, якая ў нейкім там гэтым самым. Не, пачакай, альбо не яна. Не, яна JRPG-шка у як альтэрнатыўным сусвеце, нешта такое раздзяўбанам нашым. Ось, вельмі круто выглядае, прыгожанька. Але невядома, што з ёй будзе. Вельмі невядома, што з ёй будзе. Так. Яна павольна і імерсіўна. Ну, вось у мяне з персонай такое было. У мяне, увогуле, калі глядзіць любую статыстыку, у мяне атрымліваецца, у мяне, насамрэч, калі вы не ведалі, вы глядзіце стрымера па персоне. І толькі па персоне. Таму што там было 120 гадзін, там 90 гадзін гульні, і гэта да халеры. Гэта для халеры для стрымоў у асабістасці, ну, якая павольная такая, ведаеце, яна нікуды не спяшаецца, як апынулася. Я думаў, яна будзе як 5-я, трошкі больш агрэсіўная такая, і з накідваннем сюжэтаў. Не, 3-я персона павольненька, нікуды не спяшаецца, і ў выніку, як бы... Ну, я сяджу, я думаю, што зараз будуць падзеі, а ў выніку падзеі як-то не адбываецца. Так, наша машына. Нестабільная зона. Мы зараз пра шторм паедзем. Паехалі. Зусім ніякага часу не будзе. У ёй, трэба проста праскокваць яе. Ну, рэплейст яшчэ, вось. Яшчэ адна гульня, якая павінна была быць яшчэ ў папярэднім годзе, і вось яна будзе. Вось. 10 вось. І ўсё ніяк. Нам вельмі патрэбна, ведаеце што? Нам патрэбна якары забраць тут, які атрымаецца. Але мы ў шторме, таму мы не затрымліваемся ні на дамы, ні на рэсурсы, толькі якара і звальваем адсюль. Нам пашчасціла, іх 2 па нашай дарозе будуць. Вось ён якар. Часу не будзе ні халеры. То бок, ну, літаральна мы зараз на спідране пагналі, усё. Бачыце, які? Прыгажун, гэта наш першы такі. Едем.
Часу насамрэч няма. Ну, падаецца, што зараз усё спакойна, але не, зараз Джона пачне зближацца. Там паказчык інфармацыя па зоне была такая, што літаральна 0 часу на знаходжанне на зоне. Опа. Опа, блін. Турысты. Блін, турысты выбухнули навокал. І виїжджаємо отсюль, просто валимо отсюль. Бачите, чат зараз читати не буду, бо нам потрібно вижити. Машина ще ціла, виїжджаємо на дорогу і валим просто. Просто валим. Шлях прямо. Просто весь час прямо по этой дороге. Виїжджаємо, там буде скружування трошки напереді. Але ми на їм повинні проїхати прямо. Так. У нас нема ремонтной станции тут? Это палевная станция, так? Палевная. И все. Ну, в принципе, ничего больше корисного нам нема. З'їжджаємо. Я здивлен. Ось, поїхала звужатися зона. Я тільки зараз. Ну, все ж таки, трошки часу у нас є, але навіть ось так спішаючися. Блін, отчепіться. Нормально. С таким темпом мы нормально выезжаем. Нам пошастило с мапой. И она довольно удалая, мы можем спокойно объехать и все. Забрали два этих якора. Так, у правый бок кудись треба буде з'їхати. Об'їжджаємо. Там аерострипи на дорозі, які, блін, подкине нашу машину до небесов. Вернулись на дорогу. Туристы. Не чекайтесь, за меня маленькие. Нормально. Выезжаем. Кислота. Зона нормально так повольненько звужается. Я думал, мне что, блин, ну просто реально там таймер был, и таймер нулевый просто. Я спужався, що літерально я заїду, і воно все мені почне пожирати. Не, нормально. Проїхали насквозь. І ми проїхали сквозь небезпечну зону. Зараз ми будемо вибиратися до місії сюжетної. Показується доволі шмат часу. Повинно бути в порядку. Ну і, як я зауважив, доволі спокійно можна сюжетні місії. У нас, по-моєму, спеціально там у вогулі прибран таймер, коли там сюжетна місія, є там локація. Де ми? Ось тут ми починаємо. Якорі по дорозі єсть. Вітаю, Хедкампер. I mean, it's been decades. No way that thing is in any sort of working shape. I've been fixing it up in secret, and I'm sorry. Don't be mad. Армированные панели наши лепшие сябры. Их повинны шмат собрать. Потому что у них есть ресурс, які нам потрібні. І тільки у їх. I've hooked up the basilizer here to modulate your scan function. Think of it like an extra layer of mayonnaise on your technology sandwich. What are you using the vasodilator for? No spoilers. We have to tell the story from the beginning. Driver, get ready to feast your eyes on The Visions. The Visions. Що це таке, хлопці? Добре, вони не допомагають. Ми зараз працюємо у команді з двома трошки придурками. Ось.
яны не вельмі дапамагаюць нам. So we What was that? told you about the mass hallucination. Давайте Hundreds послухаем. of people, 30 seconds of crazy, yada yada. But there was one instance where that event and the remnants intersected. The story of Laura Cesare. Laura worked at ARDA as an executive secretary. She put in her hours. Зараз but she розповідуть, spent her розповіду вам. evenings with a real passion. Painting. When the hallucination event swept through, Laura was overtaken like everyone else. But for her, the visions didn't stop. She tried painting them, but grew frustrated at her inability to recreate what she saw. Now at first, ARDA wrote her off as one of the many whose brains got scrambled by what they saw. Until Laura stumbled across a rusty can of paint in the woods. It was a remnant. Once she started using this paint, The visions in her paintings began to come true. She painted feverishly for over a year, chasing the visions the entire time. Until the day the paint ran empty. And then she disappeared. Like all remnant holders do. now that we know the remnants and the mass hallucination are related, maybe Ooh. Laura's visions can help us out. Так, отшапіться. Швары. Не. Не глядите на меня, урадоки не выстроились. Блин, там злостные абдакторы и іншие аномалии змагаються між собою. Зараз. Карацей, а в чым меркаванне ў іх там? Машина? Ну, радыяцыя альбо што? Шторма няма. Чаму мы у нас фігачыць машину? О, нам патрэбны будзе аб'ег. А як я туды даеду ўвогуле? Там же літаральна няма месца. По ўзбярэжжу? А ё-моё. Ведаеце, у меня есть проблемка. Мне подаецца на одной локации, мне придется зараз назад ехать. Давайте туды поедем. Это подаецца один вариант увогуле там. Едем назад праз дорогу. Канцавая цель у гульні ёсць танк, яна сюжэтная нават. Мы зараз працуем з двумя хлопцамі, якія трошки дурныя, яны спрабуюць разабрацца з рэмнантамі, то бок наша машина. Да блин. Чаму, калі я пачынаю тлумачыць, ён пачынае расказваць зноў нешта, а? Добра, давайте распавяду зараз адбівашку яшчэ і гарбаткі пап'ю. Дык вось, мы спрабуем забрацца ўнутр зоны і адчапіць нас ад рэмнанта. Рэмнант — гэта асабісты від анамаліі. Гэтая машына з'яўляецца анамаліяй. Мы зараз з ёй звязаныя разам. І мы не можам яе пакінуць проста так. Нам патрэбна дапамога. Гэтыя хлопцы, два, зараз, ну, ёсць тры персанажы, якія нам дапамагаюць. Опі, якая вынайшла тэхналогію LIM, і вось гэтыя двое, якія просто, я не ведаю, яны навукоўцы, але нейкую лухту нясуць пра лахнэсскія монстраў і вось гэта ўсё. Вось, ну там пра іншапланетян, парталы ў іншыя вымярэнні, вось гэта ўсё, вось на гэтым павёрнутае. І яны зараз нам, яны замест Опі спрабуюць нам дапамагчы з гэтай анамаліяй. У чым іх ідэя пакуль невядома, нам нармальна не расказваюць нічога, і гэта пры тым, што мы не можам задаваць пытанні яшчэ. Радыё працуе толькі ў адзін бок, то бок яны могуць нам вяшчаць нешта, з намі звязвацца, але мы не можам нічога ім сказаць. Вось, у выніку наш персонаж як бы без размовы як бы знаходзіцца. Вось, мы можам скардзіцца на што заўгодна, але сказаць ім гэта не можам. І вось яны, карцей, нас вядуць скрозь зону, усё ўглыб і ўглыб гэтай зоны, каб дапамагчы разабрацца з гэтай хернёй. Навукоўцы, выбачаюсь так. У сэнсе, што навукоўцы, па тыпу навукоўцы. Яны насамрэч працавалі на Арду. Вось. І як я разумею, нейкі пэўны час таму яны былі сапраўднымі, ну, па тыпу, працаўнікамі ў гэтай кампаніі. Francis, you explain it. It's so good. No, it's just... I'd rather not. Mom, we talked about this. You should be proud of your word. Toot your own horn. Not this time. Okay, well, Francis' theory
his entire branch of research was that the zone exhibits a property seen nowhere else on Earth. Every phenomenon that occurs here leaves its fingerprint forever on the physical space. So he created this device to pick up on these some physical after effects. How did you explain it? It was like identifying a whale's favorite color using only the wake it leaves behind. The rest was science mumbo jumbo. It's a form of electromagnetic imprint. Anyway, it was a long time ago. And what a better time than now to try it again. Карацей, так, іх ідэя зараз паспрабаваць разабрацца з рэмнантам. Яны звязваюць падзею з машынай гэтых рэмнантаў увогуле. Ну, машына гэта адзін з рэмнантаў. Яны кожны унікальны. Яны вельмі рэдкая рэч, то бок яны звычайна не здараюцца. Ой, ё-маё. А ё-маё, тут вельмі высока. Так вось, рэмнанты вельмі рэдкая рэч, і таму наша машына, ну, асабіста іх... Оу! Ау! Ау! Дзе я? Што адбываецца? Машина, ты живая? Так, где я? Так, давайте-ка выйдем из машины. Попробуем разуметь, что было все. А, ё-моё. Телепортер. Знаешь, что куда переставить машину? Машина перевернулась. Дык вось. Яны рабілі даследаванні. Яны зараз увогуле. Асноўная ідэя гэта адчапіць нас ад рэмнанта. Рэмнантаў было не так шмат, каб іх даследаваць. Але было падзея яшчэ пры выбухе зоны, была падзея масавай галюцынацыі. Яны адбываліся некалькі разоў. І вось справа ў тым, што калі мы прыбылі і па ўзаемадзеянню знайшлі рэмнант і пачалі ўзаемадзейнічаць з ім, то мы вызвалі яшчэ адну хвалю галюцынацый. У выніку яны знайшлі, яны яшчэ адсочвалі як бы гэтыя, ну, там, электраэнергію. А ё-моё, што это такое? Это вось тое, што нам патрэбна адсканаваць па місіі, яны нас сюды накіравалі, каб гэта адсканаваць. The great pile up. You know, if you catch the mural at the right angle, when the moon is right overhead, You can spot the helmsman's body on one of the boats. No chance. It's a paint smudge, nothing more. Believe me, it's true. I've seen it. Не вельмі карысна нешта. Hey, is it just me or did this mural look different before? Probably the instability messing with the paint over time. It's been decades after all. Something's definitely off. Hey, where's our old notes from when we took a field trip out that way? Driver, why don't you go ahead to the next one while we investigate this? Вось, і, карацей, расказваюць яны пра анамаліі, гэтыя расказваюць пра падзею гэтай масавай галюцынацыі, якая зараз, як то вызначылася, яны маюць... Блін, яны зараз свае нам назадкі пакінулі яшчэ, і зараз бы яшчэ раз павялі нам. А мне цікава, давайте запушчу, няхай расказваюць. The helmsman never made it out of the zone. He died here. Not this again. I still don't know why you're so convinced they existed in the first place. Driver, back me up here. This is how the story goes. It was the winter of '72. A ship set sail down the Columbia River 100 miles east of here. The helmsman was overcome by bad weather, and while in a particularly foggy patch, the boat hit something, and the impact threw him from the deck. When he woke up, he was on a boat on this very lake, smack in the middle of the zone, with no idea how he got there. He had with him a ridiculous amount of cash and paid anyone and everyone to get him out of the zone. But no matter how he tried to leave, on foot, in a transport, he would always head into a fog and re-emerge on another boat. At last count, the great pileup was 20 boats high and 30 boats wide. A list duplication glitch, nothing more. And you, of all people, blaming Lim Tech instead of a good old-fashioned mystery? It doesn't add up. Artist's favorite pastime was carting people out of the zone. How could someone actually fail to escape? And a mysterious man with a backpack full of cash, and the one place he can't spend it. Seems awfully fishy to me. Ну, карацей, знову, розмова ніяк. Додає лору, не додає контексту. Дик ось. Карацей, я зараз поспробую коротку версію розповісти, бо знову ж вони мене переб'ють. Ось 100% я проїду ще там 100 метрів, я мене переб'ють. Так, сенс такий.
іх спроба гэта знайсці у чым сувязь паміж лім тэхналогіяй, паміж гэтым самым нашым рэмнантам нашай анамаліі і хворай галюцынацый. У іх ёсць ідэя нейкая, яны правялі нас сюды, яны не гавораць нам дэталяў канкрэтна, мы зараз спрабуем канкрэтна на гэтай лакацыі якраз такі наведаць некалькі лакацый вось гэта. Адна з іх будзе налева. Чапіся. Так. Да блин, отчапитесь. У меня на вас энергии некая не купить. Блин, реально энергии реально не хапаю уже. Так, там дороги нема. И в принципе... Давайте... Ну, по дороге просто будем ехать. Вельмі складана, мне бы... Я пожадал вам дать больше деталяў, але яны накидываюць рознай херні, розных тэрмінаў, гісторый, якіх, ну, могло не адбыцца. Калі Опі не рассказывала ні халеры і просто такая, иди туды, рабі то, я тебе нічога не скажу, то гэтыя хлопцы пачынаюць накидываць просто гісторыі вось узроўню лахедаўскіх пачвар, ні халер не удакладняючы, і ў выніку, як бы, я не ўпэўнены, што гэта важна для сюжэта. Напрыклад, яны зараз павялі нам зараз гісторыю пра чэла, які ты бясконца тэлепартаваўся ў зону на сваіх лодках. І ў выніку стварыў цэлую гару гэтых лодак, і мы прыехалі да мурала, на якім намалявана, але як яны сказалі, то мурал змяніўся. Мадыфікаваўся сам. А як мы на той востраў трапім? Нешта ўплывае на наше радыё. Выключаю. Я еду по чамусь... А, не, гэта не дорога. Вось тут дорога павінна быць, так? Удобно, хоць якая дорога. Я зараз еду толькі па сюжэтных кропках. Потому что мне не только необходимо якоры гэта збіраць. Было бы добра, але, блин, машина уже развалится. Зараз заберем один з якорей, які просто по дорозі буде. Я не упэўнены, як праз гэтую ваду прабірацца. Машина ж не паўсюль тут праедзе. Мне просто на ногах патрэбна там прайсці, альбо як. Просто ёсць месца вельмі дзіўнае. Из ниоткуль у нас летит просто смецце, так? Канина. Добра, давайте заберем канины гэтай великой колькости. А ё-моё. Туристы сраные. А вот канин на этом самом капоте. У нас энергия скончилась. Отчапися! Отчапися, я не могу запустить свою оборону. Не! Стой! Наручник. Так, машина еще целая. Давайте запустим. Нам это потребно запустить машину. У нас нема электричности. Так. Где оно было? Ось ты, подойдешь. Еще у радиации захрасли. Наборы ХТ. Давайте. Трошечки батарейку оживим. Так. Трошки батарейки ее. На перший час хопить. Так, я уже проехал. Да меня откинули. Где находится гэтая холера, якую мы шукаем? Вось там, бачите праз ваду? Я не упэўнены, што тут магчыма праехаць увогуле. Прабуем? Але гэта не факт. Вось так, можна праехаць тут? Магчыма? Добра, не настолькі глыбока тут. Ну а тут атрымаецца? Добра. Проезжать в некоторых местах, в принципе, нормально, не глядячи на то, что на мапе яны не адзначаныя ніяк.
Тут павінна быць яшчэ месца для таго, каб прасканаваць. Ось он мурал. Добра. Бігфут. Bigfoot mural. My Ось в personal процудовних favorite. місцях хай нас ганяють, так? Я не зовсім розумію, навошта я Did це you роблю. see it, Francis? Oh boy, Francis! Look! Look here. It's different from our sketch when we visited in '82. It's all scrambled, but the shape seems familiar. If you tilt your head, doesn't that kind of look like Mount Olympus? Oh, Francis, you flippin' genius! It absolutely is. Я не дурний. Let's look back at the first Нам one. капзда. What's different there? That shape. Я не рясно те. Is that Hook Valley? Holy smokes! Oh, wait, all the topographical maps of the peninsula. If we look around the areas where you'd get that view of Mount Olympus. See, Francis? I told you your basilizer would work. I don't think this is the Basilisers doing. Tyler, we're on to something. Get to that third vision. Лера. Вычакваюць нас. Так, дзесьці яшчэ... Тут паблізу якорь ёсць, мы яго можам забраць. Не, яны не спыняцца сёння. Driver, Слухаем if далей. you come across a mushroom like the one in the mural, do not eat it. No matter how tasty it might look. You're speaking from personal experience. And let me tell you, it wasn't pretty. Just thinking about it makes me want to puke all over again. You've probably passed the biogenerators by now. They're our source of power in the mid-zone, and one of the best demonstrations of renewable limb tech. Yes, these battery farms keep our lights on, but more importantly, they're also the only place in the entire zone where anomalized mushrooms grow. Guess who turned out Так, у нас to be пошкоджена the машина, biggest подається коло fan переднє. of those mushrooms? А, і розмову про гриби. Мені мозги виносите. Набор механіка. Так, мне подається все, що есть. Купіть мою машину увозить. Верни мою машину. First, they blamed it on the local wildlife. This was back when we used to have some. Then, the sightings of 10-foot tall creatures started. That didn't attract much attention on their own. Not until the first footprints were found. The Olympic Peninsula has І нам always had a потрібен ще collection of набор у Bigfoot ідеалі sightings, but they were rare механіка until ось він. Bigfoot had its first taste of the anomalized mushrooms. Нас Then he couldn't повністю stay away. розблоково. That's when the Squatches came knocking. Раз. Jumped the wall, set up camp, and they got to investigate it. Once they learned of the Добро, поле Sasquatch's відремонтували. appetite for these mushrooms, they cultivated entire farms of the stuff. For months, they propagated mushrooms and set traps. And for months, evidence mounted that Sasquatch was making its rounds and evading those traps. Наша машина. І Until one кабзда. night, the experts Так, где я? disappeared. Повинна бути дорога. О, є станція ремонту. Є станція ремонту по дорозі. At once, how is that possible? Нам пощастило. Зараз ми пойдемо відремонтуємося. Шепкися. Какая ще чморена штука, это щит? So about that last vision. Чекайте-ка, я не по той дорозі поїхав? Да ё-моё. І знов я не трендять, каб ви розуміли. Нехай трендять, я вже буду просто ігнорувати. I can't even look at it. Francis, you explain it. Maybe you've already seen them, driver. A freestanding bright blue door in its frame, out in the wilderness with nothing around it. If you do see one, don't get anywhere close to it. I don't want to talk about it. He was pretty close to a doorway when it opened. It's called the inverting doorway. When the door is shut, it's safe. But once in a while, it opens, and everything Старшилки розказують зону. inside out. Its victims are mostly bears, squirrels, and Почекайте-ка. birds. They all go Не through подавалося hell. тут? Meat А, folk я на on з the іншого боку. outside, fur Ремонтна feathers станція on по the іншому боку inside. дороги. It's not fun to see. Бляха. Once, a group of hikers didn't heed the warning, and No, we're done here. Drive it. You see when you stay away from it, that's all you need Блін, to мені know. здається, я пошкоджив... Ніякі деталі відвалилось, або ні? Давай-ка, ремонтуй мені машинку, давай-ка. Давай, ух, чудовно. Ставим наручник. Какая мне?
Глядзім зараз. Штосьці давалілася? Не, выглядае ўсё на месцы. То бок яна просто прабіла абарону трошки абшыўку, але яшчэ можна жыць. Цудоўна. Усё, машына адрамантавана, наколькі, блін, яна ўжо ў вельмі неблагім стане. Так, мы шукаем вось гэтую халеру. Нам патрэбна ехаць па дарозе. Опа, штука якая мне патрэбна. Яйкі з балотаў, каб вы разумелі. Растуць на некаторых машынах закінутых. Вось яны. А чаму раныя рэчы збіраю? Мне такіх да халеры патрэбна. Так, усё? Я не бачу больше. Добра. Ідем далей. Там нешта жоўтае наперадзе. Вось прыкладна там будзе яшчэ кавалак моста і яшчэ адзін мурал. Мне падаецца, зараз у нас ўжо правае коло прабіло. Мне падаецца, бачу яго. На жуйку падобна. Угу. Тут ёсць цэлыя пачваркі такія падобныя на жуйку. Так. Зачиняйте. Эй, блин, не тое. Выйсти и зачинить дверь. У нас двери не ждают зачиняться, мне попадается аномалия. Ладно, так, скан. Вось про двери. Inverting doorway. No. I don't like this one. Яны пужалку нам про выворачивающие двери повели. See that pattern in the last mural? That flower only grows above a certain elevation. Put the three locations together, and you've got Так. a square mile in the northeast corner of the deep zone. Huh. Где выехать? Visions were pointing towards something the entire time. У меня есть идея. Мы сюда подъезжаем и потом по прямой едем до телепорта. Это будет наш выход. Take a look at this fine work. We've pinned down the location for the source of the mass hallucination. That's where the driver needs to go. Well, what do you know? Well, I knew the basilizer worked. What did I tell you, huh? He still doesn't know, Francis. Know what? Puppy? Not my story to share. Окей, у їх ніякі яшчэ канфлікты. Карацей, зараз раптоўна на сувязь подключылася Опі, якая сказала, што з намі размаўляць увогуле не будзе. My theory. And that basilizer, they're illegitimate. Wait, what Okay. are you saying? I built that device to Звычайна, вось як толькі пачынаюць тлумачыць, яны пачынаюць размаўляць. Карацей, давайте наступнае. Яны, зараз я зразумеў, што яны спрабавалі зразумець, яны муралы гэтыя выкарыстоўвалі, каб зразумець месца, да якога ідзе ўсе галюцынацыі, спрабаваць зразумець іх, ну, агульная, як бы, супадаючую, як бы, частку іх, каб прыкладна зразумець лакацыю. Але штука такая, муралы былі намаляваны адной жанчынай, якая якраз такі атрымала сабе рэмнанта фарбу, то бок яна малявала гэтым рэмнантам, пакуль ён не скончыўся. Калі фарба скончылася, яна сама знікла. Тое ж самае адбываецца з усімі ў зоне, хто звязваецца з рэмнантамі. Вось, то бок нас гэта чакае таксама. Нешта здарацца з машынай мы зніклі таксама. Вось. І гэтай фарбай яна малявала, ўсё малявала, размалявала гэтыя муралы. На гэтых муралах былі агульныя кавалкі, яны зразумелі прыкладна, дзе што знаходзіцца. Яны выкарыстоўвалі нейкі базілайзер, не пытайце яшчэ нейкая штука. І Фрэнсіс, адзін з гэтых двух, зараз спрабую патлумачыць, што ўсё, што ён казаў, вы насамрэч хлусня, таму што гэта не мае сэнсу. Гэта тэорыя проста бязглуздзіца нейкая. Вось. А гэта жанчына і вясёлыя хлопцы, яны враждуючыя кампаніі. Яны з адной кампаніі, але, ну, у гульне зараз, скажем так, яны не зусім на адным баку. Яны як бы на адным баку яны спрабуюць нам дапамагчы, але трошкі канфліктуюць. Ну, яны не зусім разам.
А ось. With my imprint theory, and it was on the verge of getting the results I needed. But my research funding was running out. So I forged the data. Not much, just enough to justify more time. I was so close. I knew the breakthrough was right around the corner. But Arda found out. That's why I was reassigned and my clearance revoked. Wait. You told me you changed labs voluntarily. 8 years of research with nothing to show for it. And then for that to happen, I couldn't face you. That doesn't mean your theory is wrong. I still think there's something to it. There's a common thread with some of the remnant stories, like the telephone switchboard, the ones that seem to recall the past somehow. Maybe the remnants access those imprints, read them like a needle in the groove of a record. Don't. You don't have to do that. It's in the past. I don't care about it anymore. Радзей, Фрэнсіс рабіў даследаванне, а гэтае даследаванне атрымалася несапраўдным. I've got this suspicion, right? If we can just get the car to the mass hallucination source, What do we find they can prove your theory? It's worth a try, isn't it? І ён падрабіў рэзультаты сваіх даследаванняў, каб паспрабаваць пацвердзіць, што яны па тыпу праўдзівыя, каб атрымаць грошы за гэта, ну, каб ён працягваў даследаванне, але ён падмануў, ну, насамрэч ніякіх рэзультатаў яго даследавання няма, і гэтая тэорыя можа ўсё не працаваць. But I saw the incredible things that you did with your research. yeah, well, Arda didn't think they were incredible. I don't care about Arda. I believe in you. Always have. I'm sorry. I can't. I can't do this with her. Oppie led the disciplinary committee that stripped my clearance and Зараз яны demoted me to a розмовляють. glorified intern. She sat there and decided how best to humiliate me. I never asked for anything. This one time I do, so I would never have to talk to Oppie again. You didn't listen. Your remnant was more important than what I wanted. Francis, I didn't mean... I've had enough. Окей, яшчэ і гэтыя хлопцы пасварыліся. Let's... He'll come around. Sorry, driver. We'll see you back in the auto shop. Добро. Езжаем. Даведаліся, што магчыма? Трэба ехаць. Выезжаем в зону телепорта. Ні, холера, ти звужаєшся? А ё-моё, мы зараз скорости радиацию будем только ехать. У нас яшчэ в машине правое заднее коло пошкоджено. Так. Ён знайшоў сапраўдную дэмаграфію Беларусі. Ну, ён, карацей, працаваў на тэорыі з тэхналогіяй, вось гэта там... Я не буду зараз тлумачыць ім сэнс, таму што там... У жыцці хлута нейкая, там яны прыдумваюць сабе нейкія тлумачэнні вельмі дзіўныя. Вось, і зноў жа мы гаворым пра тэхналогію, пра якую мы ні халер не ведаем, таму, в прынцыпе, не вельмі важна. Вось. Ён, карацей, думаў, што яно вось так працуе, ён спрабаваў 8 гадоў даказаць, што ён так працуе, але не знайшоў ніякага пацверджання і падрабіў рэзультаты, каб яшчэ атрымаць фінансаванне на праект. У выніку да гэтага карпорацыя... Ой, ё-моё, турысты. А чаму, блин, яно літаральна тэлепорт у доме? Халера. Пра гэта карпорацыя даведалася, і ў выніку яму выразалі фінансаванне і закрылі доступ да карпорацыі ўвогуле. Ну, карацей, не сказалі, што яны яго звольнілі, але, у прынцыпе, як бы, можна сказаць, і звольнілі. Ён больш не працаваў над сваім праектам. I ran every coordinate in that area through the ARDA database, and what turns up? But access logs with entry records for Dr. K up through March 1963. What? No, the doctor died in 1961, in the lab accident. So we were told. Then, I found access logs for both that Deep Zone site and Red Meadow. Years and years worth of activity. The Red Meadow Research Facility? But it was demolished the same year. After the structural damage caused by the... They lied about that too, didn't they? It appears so. Driver should give the Red Meadow ruins a visit. If
Dr. K didn't die that day, I'd like to know what was keeping him so busy. So would I, but do we have time for this? We don't know how long the driver's got with that remnant. And that's why we need this information. Whatever Dr. K was doing relates to all of this. It may be the key to what lies at the end of the road for the driver. I agree with you. God, I hate saying that. Driver, I've marked the Red Meadow facility on your route planner. Head there whenever you're ready. Яна знайшла новую кропку для нашых місій. Мы можам сюды дабрацца, і гэтая лакацыя, якая у галюцынацыях там і паказвалася. Цікавы нюанс з ёй у тым, што там павінен быў загінуць яна, ну, тая лабараторыя павінна была быць знішчана ў нейкім інцыдэнце. І наверхі гэтага яшчэ там загінуў адзін з дактароў, але запісы паказваюць, што гэты доктар атрымліваў доступ да даных на 2 гады пазней з таго моманту, як ён павінен быў памерці. Вось, і яны прапануюць дабрацца да гэтай лакацыі, дзе, па ідэі, павінна было быць усё, ну, як бы, ну, аварыя, карацей, здарылася. Праверыць іх яшчэ раз. Можа нешта даведацца. Але гэта мы будзем рабіць у наступны раз, тым больш, што насамрэч нам туды недалёка ехаць, мы можам усяго праз 2 лакацыі туды даехаць па шассе. Шассе вельмі далёка ідзе. Вось, зробім гэта ў наступны раз, а зараз я буду вас перадаваць далей. Будзем машынкай мы займемся ўжо. Потым заўтра мы гуляем у Mass Effect Andromeda. І гэта гульня з нашага галасавання, будзем працягваць далей. А пад Скелізіум, як я сказаў, я планаваў на Warcraft Adventures трое за 10 000, дзякую вялікі. Я казаў у пачатку стрыма, пад Скелізіум перакладу. Я планаваў дадаваць новых людзей да перакладу літаральна на гэтым тыдні, але знайшоў вялікую праблему. Падаецца, калі я распакаваў дыялогі, не ўсе рэплікі былі распакаваныя. Я зараз пераправяраў іх учора і знайшоў, што некаторых не хапае, і там іх каля 80 000. Ой, 73 000, калі быць дакладна, там плюс, можа быць трошкі больш, можа 74. Вось, і я не знайшоў гэтых рэплік, і яны выглядаюць як жывыя рэплікі з гульні, а гэта даволі шмат, і прыйдзецца пакуль разабрацца, чаму яны іх не хапае. Андромеда, ну, за яе прагаласавалі. І, дарэчы, не ведаю, я гуляў у Андромеду толькі дэмку, яна выглядала не настолькі дрэнна, наколькі пра яе гаварылі. Ну, реально, я вось на релізе у дэмку гуляў. А, не, пачакайце-ка. Пасля релізу паспрабаваў дэмку. Дзесьці. І пра яе хайлі вельмі дрэнна, але, ну, дэмка нармальная, але, зноў ж, дэмка гэта звычайна запіхвае туды самае найлепшае. Звычайна. Вось, таму меркаванне лепей, ну, паглядзім яшчэ. Зробім сваё асабістае меркаванне, правильно? Не трэба слухаць, калі хтосьці штосьці кажа. Вось, яго заўтра і зраблю. Вось, так, таму з перакладам будзем глядзець яшчэ, я выправлю гэтую праблему, калі гэта праблема, калі гэта сапраўды так, і гэта пацвердзіцца, то я буду працаваць над гэтым, і потым толькі будзем дадаваць новых людзей, так што гэта трошкі затрымаецца, ну, на пэўны час, можа быць на гэта толькі тыдзень, можа трошкі даўжэй, калі гэта будзе рэальна вялікая праблема. Вось, бо трэба зараз яшчэ новую працу з гэтым неяк сумясціць. А я буду перадаваць вас далей у нас на Твічы зараз. Bill Ash у Uncharted The Lost Legacy, наколькі памятаю, яна ачыўкі робіць па Uncharted. Добренько, перадаю вас да Bill Ash. З вами побачимся завтра на Mass Effect Andromeda. Доброго вам дня.